Кнігі без літар. Беларускія аўдыёкнігі ад інтэрнэт-бібліятэкі «Камунікат». Лявон Савёнак. Запіскі эмігранта. Ад рэдакцыі. Запіскі эмігранта, якія мы пачынаем друкаваць, надасланыя да рэдакцыі праз ветлівасць аднаго з нашых сімпатыкаў. У прыкладзенай да запісак нататцы зацемлена, што запіскі знойдзены выпадкам пасля расцярушання аднаго з легіроў, так званых ДП. Імя аўтара і ягонае цяперашняе месца пражывання не ўстаноўленае. Наш сімпатык прыпушчае, што аўтар запісак бяздомны расейскага паходжання чалавек, блізка знаёмы з жыццём беларусаў, і магчыма, што цяпер яшчэ жыве ў адным з легіроў ДП. Мы схіляемся на ягоную думку, але станоўча сцвярджаць гэтага не важымся. Тое, што запіскі напісаны ў расейскай мове, не даюць яшчэ права сцвярджаць, што аўтар іх чалавек расейскага паходжання, бо і ў беларускім асяродзішчы часам сустракаюцца людзі, якія карыстаюць з расейскай мовы. Але ўсё ж некаторыя паасобныя заўвагі аўтара выразна выяўляюць псіхалогію чужынца, што дае ўжо некаторае права не вызнаваць яго за беларуса. Надасланыя запіскі ў форме дзённіка досыць расцярушаныя. Першыя лісткі аж да 25 сакавіка 1942 году зусім выцертыя і малачытэльныя. З вялікім высілкам нам усё ж такі ўдалося ўстанавіць, што свой дзённік аўтар пачаў натаваць ад першых дзён вайны, жыў на Беларусі, прыпушчальна ў Менску. З паасобных невялічкіх урыўкаў малачытэльных лісткоў і з аналізу далейшага зместу запісак можна толькі прыблізна схарактарызаваць аўтара. Гэта чалавек найперш апалітычны, сангвінічнага характару, грамадскі, які мала дзе збянтэжыцца. Ува ўсім іншым гэта звычайны сярэдні чалавек ваеннага часу, які ратуе сваё жыццё ад знішчальнай сілы вайны і карыстае для гэтага скажныя сітуацыі. Надрукаванне гэтых запісак рэдакцыя ўважае за карыснае з двух гледзішчаў. Першае, у запісках ёсць шмат цікавых назіранняў з беларускага жыцця старонняга нам чалавека, і таму гэтыя назіранні могуць прыслужыцца як матэрыял для аб'ектыўнай крытыкі нашага грамадства і для самааналізу паасобных сяброў яго. Другое, запіскі часта рысуюць драбніцы штодзённага жыцця, а з драбніцаў гэтых фактычна і складваецца само жыццё. Калі ж узяць на ўвагу, што гэтыя драбніцы натаваліся беспасярэдня з самога жыцця ў часах ваеннае завірухі, калі кожны чалавек найчасцей бывае без цывілізацыйныя маскі, дык яны могуць больш праўдзіва схарактарызаваць чалавечую натуру і адлюстраваць запраўднага чалавека не ў святочным гарнітуры, а ў ягонай штодзённай вопратцы. Аўтар запісак мог бы быць якой-небудзь перамешчанай асобай, сілком пераселенай, прымусова вывезенай, выгнанай, загнанай, запраторанай, расцярушанай і гэтак далей. Мог быць уцекачом старым расейскім або новым, мог быць нарэшце так званым калябарантам, але ў кожным разе гэтая асоба ў выніку вайны апынулася на чужыне і не хоча скарыстаць зручныя нагоды як канец вайны, каб вярнуцца на сваю радзіму. А ў такім разе праўдзівей за ўсё назваць гэтую асобу эмігрантам. Запіскі падаём у перакладзе і ў рэдакцыі Лявона Крывічаніна. Рэдакцыя. Ад перакладніка. Рэдактар перакладу намагаўся найперш захаваць стыль запісак аўтара, дзеля чаго найбліжэй трымаўся аўтарскага тэксту. Прашу прабачэння ў шаноўных чытачоў, што ў сувязі з гэтым паасобныя мясціны запісак могуць здавацца занадта падрабязнымі і цікавымі хіба толькі для гісторыкаў. Лявон Крывічанін. З дзённіка Івана Івановича Чужанінова. 28 чэрвеня. Вярнуўся ў Менск, пабегаў, ды назад, хай будзе, што будзе. Як кажуць, што міру, то і бабінаму сыну, вайна мне не спадабалася.
Па-першае, на вайне бывае, што і заб'юць, а па-другое, клопату шмат. Наступаюць, бяжы, адступаюць, бяжы, ды часам і не ведаеш, у які бок. Не, дома лепей, хай іншыя бегаюць, а мая хата з краю. Хата, дзякаваць Богу, засталася цэлая, не згарэла, а Рыгорава, гэта мой сусед з левага боку, дык тая ўшчэнт, як карова языком злізала, толькі комін тырчыць, вось будзе смеху, як Рыгор вернецца. 30 чэрвеня жывы пра жывое і думае, гэтыя 2 дні рабіў усякі такі запас, прыдбаў, дзякаваць Богу, нямала. Ёсць хлеба, ёсць і да хлеба. Калі на добрае пойдзе, дык і на гадкоў пару хопіць, трэба сказаць, не ленаваўся. 31 чэрвеня ізноў рабіў запас. Сёння мяне страшэнна абурыў нейкі выкапень. Мы ўсе грамадою стараемся ля складу, што мурашкі, кожны валачэ хто што здужае, а ён стаіць як слуп. Хоць бы пальцам крануў дабрынё. Рабаваць, кажа, несумленна. А які ж гэта, дазвольце, рабунак? Час пераходны, дабро нічыйнае, валачы калі сіла, а ён несумленна. Паглядзі, мо, што ты праз месяц скажаш, старая порхаўка. Эх, і жывуць жа людзі на свеце, як такіх зямля носіць. 1 ліпеня назапашванне трывае далей. Сёння прывалок з жонкаю 2 вядры патакі і вядро нейкага малясу. Навошта ён, не ведаю, але людзі валакуць, і я не астаюся. Мо на што і прыдасца. 2 ліпеня зноў прыцяг 2 вядры і мех соды. Крухмалу падчапіць не паспеў, пайду заўтра. 10 ліпеня 8 дзён адпачываў на курорце. Абставіны былі не зусім спрыяльныя для пісання дзённіка, а таму нічога і не пісаў. У памяці засталіся спрэчкі аднаго дня, гаварылі пра вайну. Што такое вайна, чаму яна, як яно ўрэшце будзе? Тут кажны бараніў сваё, адзін прыкладам выступіў і сказаў, што вайна гэта ёсць вайна, і хоць яна рэч непажаданая, але ваяваць усё ж трэба. Другі хваліўся, што ён таксама ваяваў бы, але яму бараніць няма чаго. Трэці, наадварот, націскаў на тое, што вайна рэч надта патрэбная, але ваяваць не трэба. Некаторыя казалі, што пасля вайны будзе толькі так, а іншыя, наадварот, што будзе толькі гэтак. Разнабою было шмат, але ўрэшце бальшыня пагадзілася на тым, што можа быць і так, а можа быць і гэтак. Асабліва упорыста выступаў супроць вайны адзін нейкі не то прафесар, не то рахункавод, за пылам не разбярэш. Ён на абарону свае тэорыі выцяг і Талстога, і Дыягена, і яшчэ тузін іншых філёзафаў. Тут не вытрываў і я. Выбачайце, грамадзянін-пацыфісты, вайна рэч конча патрэбная, без вайны нельга, бо яна асвяжае, яна ачышчае чалавецтва. Вайна — гэта смерць, а смерць родзіць жыццё. Вось. Гэта я таксама ўспомніў словы нейкага філёзафа, але упорысты не здаваўся. Што яна ачышчае, гэта святая праўда, бо мяне яна ачысціла да ніткі, але што яна асвяжае, то гэта, даруйце, нонсенс, выбачайце. І ён дэманстратыўна адвярнуўся ў бок. Гэта я ўспомніў, калі збываў у балеі курортавы пыл. Целу было так хораша ў цёплай вадзе, а на стале стаяла паўфляшкі маскоўскай, а на кухні жонка бразгала патэльнямі, а на работу не трэба ні заўтра, ні паслязаўтра, ні яшчэ праз тыдзень. Не, што ні кажэце, а вайна — цудоўная рэч. 11 ліпеня ізноў цягаў патаку, не стае тары, дастаў крухмалу і газы. 12 ліпеня вярнуўся Рыгор, глядзіць, а хаты няма. Вось тут, здаецца, стаяла, а няма. Крыху пасмяяліся. Праўда, Рыгор мала смяяўся, больш я рагатаў. Яму, відаць, не да жартаў было, але такога чалавека, як Рыгор, не надта з капытоў саб'еш. Дармо, кажа, разбілі адну, другую паставім, нас гэтым не запалохаеш. І паставіць, можаце не сумнявацца, тым больш лясны склад недалёчка і гаспадара няма. — 13 ліпеня сёння сустрэў былога прафесара, ідзе былою вуліцаю задуменны.
Дзень добры, кажу, пане прафесару, як маецеся, пане прафесару? А, што? Ах, выбачайце, схамянуўся ён. Я і не заўважыў, задумаўся. Пра што цяпер думаць, пане прафесару? Хай лепш конь думае, ці дадуць яму сёння аўса. Хе-хе. Вы ўсё жартуеце, а я паважнай справай заняты. Вось ужо трэці дзень падлічваю, колькі вайна каштуе. А хіба можна падлічыць, колькі вайна каштуе? А чаму ж не? Для навукі нічога немагчымага няма. Прыкладам, колькі куля каштуе, ведама, колькі жаўнераў ваюе, збольшага можна ведаць. Колькі кажны куляў выпушчае штодня, таксама можна збольшага ведаць. А тут на дапамогу сярэдняя арытматычная тэорыя верагоднасці вось і выходзіць штодня 20 мільярдаў. Ну, ведама, недакладна, мільён больш, мільён менш, гэта для навукі не мае значэння. 20 мільярдаў, здзівіўся я. А даруйце, пане прафесару, навошта вам гэта ведаць? Вам жа працэнтаў з гэтых мільярдаў, напэўна, не дадуць. Як навошта? Для навукі? Навука, даражэнькі, усім цікавіцца. Ну, бывайце, пабягу, там дзесьці на пушкінскай бібліятэку выкінулі, можа, што прыдасца. Націснуў брыль на вочы і засігаў. Вось дзівак, думаў я, мільярды лічыць, а ў самога гузіка ў паліце няма. Мільён больш, мільён менш, гэта для навукі не мае значэння. Нябось, каб гэты лішні мільён ды яму ў кішэню, дык не сказаў бы, што не мае значэння. Дзівак. Увечары смяяўся пра гэта Сымону, мой сусед з правага боку. Той хоць і мала адукаваны, але галаву мае добрую. Прафесары, кажа, усе дзівакі. Знаў я аднаго такога, які пры акадэміі вартаваў, той усё на нейкі Марс збіраўся ляцець. Не даляціш, кажу яму, Семён Іванович, да неба далёка. А ён сваё, не я, дык другі, а ляцець будзем. І паляцеў, загналі яго бальшавікі аж на ўскрай свету на нейкую Калыму. Вось табе і Марс. А я, дзякаваць Богу, нікуды не лётаў, дык вось жыву і ў сваёй хаце. Ведама, Сымон разважае прымітыўна, але ён мае рацыю. 14 ліпеня. Сёння бачыў сон, быццам ізноў вайна, навокал пажары, самалёты, бомбы, як гарох сыпляцца, а я валаку скрыню махоркі, раптам перада мною бомба трэсь, і расчынілася напал, а з яе выскачыў якісь гіцаль і да мяне. Кідай скрыню, мая махорка. Брэшаш, кажу, мая. Ну, слова за слова, я паставіў скрыню ды размахнуўся, ён таксама. Тут і пачалася дыскусія. Прачнуўся, аж мяне жонка пад бакі таўчэ. Ты што, звар'яцеў? Ноч, добрыя людзі спяць, а ён біцца. Маўчы, кажу, дурная. Гэта я нейкага рабаўніка біў, у цябе рыкашэтам папала. А тым часам жонцы сінца пад вокам набіў. 15 ліпеня. Заняў кватэру як пагарэлец. Кватэра нішто сабе. Ёсць 2 паліто, 3 шуфляды з бялізнаю, жаночае паліто, ну і ды іншае лахардзе, а таксама і мэбля. Перавалок у сваю хату, якая і не думала гарэць. А Рыгор, дык той заняў аж 2 кватэры, адну на жонку, другую на сябе. Вось ашуканец. 16 ліпеня быў на біржы гэтай, што на Камсамольскай. Ну і прадстаўленне, не раўнуючы ў цырку. Людзей натоўпілася самых разнастайных, ёсць і надта дзіўныя, дзе яны толькі дагэтуль зашываліся. Капелюшастыя ў сурдутах, ёсць нават і пры медалях. Адзін, відаць, мікалаеўскі палкоўнік, дык той начапіў на грудзі 7 медалёў і 3 крыжы. Я сумысля палічыў, дыбае як індык і ні на кога не глядзіць. А каб ён у гэткі фасон ды месяц перад гэтым выфранціўся, вось бы прычапіла яму НКВД медалю, да скону памятаў бы. Нагул народ самы, як кажуць, адборны. Кульгавыя, падслепаватыя, абамшэлыя, гэта ўсё відаць аскалёпкі разбітага ўшчэнт. Праўда, ёсць і людзі новай фармацыі, маладыя, задзёрыстыя, трымаюцца як гаспадары, і гамонка ў іх нейкая невыразная, але такіх няшмат, лічаныя.
Пакуль я так дзівіўся на старых людзей новага свету, гляджу, ажна тут трэцца мой добры знаёмы Ванаў. Быў ён за дырэктара, партейны, хадзіў заўсягды ў кіраўнічым гарнітуры, сінія порткі галіфэ і зялёны фрэнч, а тут у пінжаку пры гальштуку пад капелюшом. З якой гэта, пытаюся, аказіі пераапрануўся, на маскарад ці што? Ды так, кажа, надвор'е змянілася, пацяплела крыху. Так, кажу, гэта змена надвор'я шмат каго перафарбавала. Вы што гэта, часам не на мяне ківаеце, то гэта дарэмна, бо я заўсягды быў патрэбнага колеру. Але ж і я пра гэта, і ваша вонкавае афармленне. Ну, гэта, перапыніў мяне Ванаў, глупства, узлёт фантазіі, а нутраны колер у мяне станоўкі, я заўсёды быў супраць. Ведаю я гэтую станоўкасць, але мне што, даносіць на яго я не буду, хай сігае пад капялюшам. Тут жа пабачыў і другога актывістага, той таксама перапрануўся ў нейкі стары сурдут, а заміж капялюша насунуў якуюсьці накрыўку, не то кабілаўку, не то брыль. Падзяліўся сваімі ўражаннямі з Рыгорам і Сымонам. Партейныя, казаў Сымон. Ну, гэтыя ўсе такія, ён хоць штодня перапранацца будзе, абы яму скварку даваў. Быў у нас пры акадэміі якісьці Мікалаяў, дык вось заклікалі яго неяк у ГПВ, ды і кажуць, выдавай, кажуць, усю сваю контру, хто супроць. Ну, ён і нагаварыў, 5 сваіх лепшых прыяцеляў пасадзіў, а сам у іх чар купіў і часцяком іхных баб гладзіў. Такі, браток, не тое што вопратку, бацьку роднага зменіць, знаю іх добра. Я і з Сымонам не згодзін, але Рыгор тое ж думкі. Той, што пнецца ў гару, той няздольны на нізе, кажа. 17 ліпеня намацаў соль, хоць у мяне і ёсць невялікі запас, але ў вайну, кажуць, перасолу не бывае. Прывалок 2 мяшкі, каштавала паўпляшкі маскоўскай, крыху дарагавата, але нічога не зробіш. 18 ліпеня Сымон набыў адначасна каня і панарад. Якім парадкам не ведаю, кажа, што безгаспадарныя на пагарэллі блукалі. Ну, добра, скажам, блукаў конь, а як мог панарад блукаць, але мне што, хай сабе і блукаў, а Сымон, можа, калі і палку дроў прывязе. 19 ліпеня закінеш назад, наперадзе знойдзеш. Даведаўся, што з малясу выходзіць першагатункавы самагон, вось шчасце падваліла, шкада, мала назапасіў. Каб жа гэта ведаць, адмераў 2 вядры Вітьку Фамёнку, той наладзіў сталую самакурную фабрыку, але сырцу няма, кажа, што з вятра выходзіць 10 пляшак, паглядзімо. 20 ліпеня зноў быў на біржы, народ крыху змяніўся, падваліла былых савецкіх. Пачалося выразнае ажыўленне, некаторыя цэляцца на працу, але мала, бальшыня стаіць нейтральнай сцяной, усе чакаюць, пакуль зусім праясніцца. Больш цікавяцца ваеннымі падзеямі, хто каго сцігуе. Сымон з гэтага поваду казаў, што людзі, відаць, яшчэ не галодныя. Нідзе яны не дзенуцца, кажа, як у жываце завурчыць, так і на працу закарціць. Пойдуць. Знаў я аднаго чалавечка, як я пры анатомцы трупаў варыў, кволы такі спакойны, паглядзіць бывала, як я трупаў у катле мяшаю, ды і кажа, цяжкая твая праца, Сымон, я прыкладам з голаду памёр бы, а цяжкой працы не рабіў бы, не магу. А як загналі яго небараку за котлас ды ўпрэглі ў пілу, то праз цэлую зіму лес пілаваў, голад усяго навучыць. 21 ліпеня прывезлі з Сымонам па 2 вазы дроў. Вартаўнік ля складу але дровы вазіць можна. Вартаўнік нават спрыяе, вазі, хлопцы, зіма будзе. Навошта тады варта, калі яна не вартуе? Сымон з гэтага казаў, што ў жыцці такія праявы часцяком здараюцца, калі чалавек працуе, але нічога не робіць. Быў і ў нас пры акадэміі фрухт такі, нейкім прадстаўніком лічыўся. Што ён рабіў, ніхто не ведаў, але грошы браў нядрэнныя.
Агледзеліся праз 5 гадоў, што ён нічога не робіць, ды нават і пасады такой няма. Але звольніць не маглі, бо ўжо стаж вялікі меў. Так і заставаўся на працы, ды нічога не рабіў. Каб акадэмія не расцярушылася, то і да гэтае пары працаваў бы. Так вось і гэты вартаўнік. «22 ліпеня. Пацешныя бываюць людзі, сустрэў сяння Ваську Байцова, толькі што вярнуўся з уцёку. Ну, натуральна, ні хаты, ні ў хаце, голы як бізун. Кінуўся туды, кінуўся сюды, пуста. Скрозь ужо размеркавалі. Як у той песні пяецца, усё размяло магутнай навальніцай. Як жыць, пытаецца, дзе дастаць спажыву? А чаго тебе, кажу, нялёгкая насіла да гэтай пары? Ты ж бы раней прыйшоў, калі спажыва да падноскаў ліпла. Уцякаў, кажа, прабіваўся да сваіх, я ўсё ж патрыёта сваёй радзімы. Ці не дзівак, калі ты такі патрыёта, то ўзяў бы гармату ды пуляў з яе, а не уцякаў. Можа, я таксама патрыёта, ды яшчэ мацнейшы за яго. Але ж на ражон не пру, бо трэба ўмець арыентавацца і за пагодай даць нырца, а як хвалі сыдуць ды адстаіцца, і зноў выплывай. 23 ліпеня. Сяння жонка павесіла на куце абраз, здаецца, у музеі дастала, а былых жа правадыроў хацела спаліць, а я запярэчыў. Паўстаў невялікі канфлікт, але да бойкі не дайшло, перамог, вядома, я. Правадыроў завалок на гару і там замаскаваў. Хай ляжаць, яны есці не просяць, а мо калі і спатрэбяцца. Вось жа, скажам, маляс, не ведаў, калі цягаў, а цяпер вунь як прыдаўся. 24 ліпеня. Нешта на мяне Мар'я Іванаўна лагодна пазірае. Сустрэліся сёння, так ветліва размаўляе, руку цісне. «Заходзьце, кажа, калі-небудзь, мне аднай сумна». Чаму не зайсціся? На свайго лейтэнанта, відаць, надзею пакрысе губляе, а кабетка нішто сабе, правільная і ваганя дрэнная. Наведаю, абы жонка не пранюхала. 25 ліпеня. Цяперашняму свету нельга верыць ні на грош, ну хоць бы, скажам, Вітька, свой чалавек, нават прыяцель, а як ашукаў, прынёс сяння самагону, 5 пляшак. Атрымай, кажа, прадукцыю. Гэта што, пытаюся, усё? Ты ж абяцаў 20 пляшак? Аварыя, кажа, здарылася, прадукцыя падгарэла. Дзівіцеся, мой самагон падгарэў, а ён ледзь на нагах трымаецца. Дзе ж, крычу, справядлівасць? Гэта ж ашуканства? Ніякае не ашуканства, кажа, а стыхійнае няшчасце, мабыць, дроў перадаў. Вось і вер людзям пасля гэткага. 26 ліпеня. Рыгор шукае працы. Нешта, кажа, марудна будаўніцтва ідзе. Раіўся са мной з Сымонам, куды лепш падацца, па размеркаванню пайсці або ў жыллёвы аддзел. Я раіў у жыллёвы аддзел. Усё ж, кажу, справы жыллёвыя бліжэй да будаўніцтва. Там юшку выдзерэш, там цвікоў намацаеш, а там і ручку ад дзвярэй выкруціш. Але Сымон іншай думкі. Усё гэта, кажа, драбніца. Вось паслухайце, што я скажу. Як працаваў я ў Трэсце, быў там адзін замусола, агентам лічыўся. Чалавек зусім нікудышны, ледзь ногі цягаў. Нарэшце кідае ён усё, ды ідзе ў будку ваду прадаваць. І што б вы думалі? Не пацадзіў ён і паўгода гэтай вады з сыропам, як ужо 3-й дом на Лагойскім тракце паставіў. Ды які? На 12 000. Вось табе і сыроп. У гэтай працы гандлёвай магнеса такая ёсць. Ты грошы хоць адпіхвай ад сябе, а яны ўсё ж да цябе плывуць. Апошні довад даканаў Рыгора. Мабыць, пойдзе па размеркаванню. 27 ліпеня. Сяння чыталі газету. Цікава было. Сабраліся мы гэта ўсёй вуліцай. Прыдыбаў і прафесар, Наязноў Васіль Мікалаевіч. Ну, цешымся мы, паслухаем, што на свеце дзеецца. Я вазьмі ды падсунь газеціну прафесару. Прачытайце, прашу, калі ласка, вы, паважаны прафесару. Вы ўсё ж больш пісьменны за ўсіх нас.
Усадзіў гэта ён на нос акуляры, нацэліўся на газеціну і толькі прачытаў «Менская газета», як аж пазелянеў. «Вы што гэта мне, найшаноўныя, падсунулі?» І аж закалаціўся. «Выбачайце, я па такоўскаму не чытаю і чытаць не жадаю, абраза!» Тут жа ўзняўся і пашкандыбаў ад нас, вось было смеху. Давялося газеціну слебізаваць Сымону, той хоць і не прафесар, але па складох чытае. Прагледзелі мы ваенныя звесткі, ну там усё як след. Адны ўцякаюць, другія сцігаюць. Прачыталі нават усе аб'явы, асабліва зацікавіла ўсіх аб'ява пра новыя грошы. Зразумела, кожнаму хочацца ведаць, якія грошы прытрымліваць, а якія хутчэй спушчаць. Што да аб'явы аб крымінальных, каб іх выдаваць, то тут мы збянтэжыліся, каго ж выдаваць. Бо як ты цяперашнім светам адрозніш, хто крымінальны, а хто не? Сымон казаў, каб пачаў валіць усіх адразу, то памыліўся б мала. Ну, ведама, і з Сымонам ніхто не згодны, бо хто ж сам сабе вораг? Прачытаўшы газету, доўга яшчэ смяяліся з прафесара, асабліва рагатаў Сымон. Вось узяло яго за самае нутро, але гэта яшчэ глупства. У 18-тым годзе са мной здарылася не гэткая рэч, тады была вольная Беларусь, ну я і прадаваў яе. А быў у нас на пошце чыноўнік, такі ўжо люты да газеты, штодня браў. Вось я з разгону і падсунуў яму гэту газету. Самая свежая, крычу, самая праўдзівая. Грошы ўзяў, ды далей, дык чтоб вы думалі. 3 месяцы за мной ганяўся гэты чыноўнік, як толькі згледзіць, дык за мной і з палкаю. Я табе пакажу, крычыць, як людзей ашукваць, хамства падсоўваць. Я яго за вярсту абягаў, але што вы скажаце? У 35-м годзе гэтага чыноўніка ГПУ бярэ ў канверт і высылае на 10 гадоў як беларускага нацдэма. І як ён не бараніўся, як ён, бядак, не даводзіў, што ён ёсць ісціны расеец, не паверылі. Можа, і памылкова яго выслалі, але ўсё ж чалавек сваё знайшоў. Так вось будзе і тут. Свайго лёсу, браток, не міне ніхто. Сымон, вядома, перасольвае, але зрэшты, хто яго ведае, што будзе? Хто прыкладам спадзяваўся, што на 6-тым дні вайны немцы ў Менску будуць, аджа здарылася, трэба на ўсялякі выпадак навязаць сувязь з беларусамі. 29 ліпеня Вітьку даў адстаўку, знайшоў новага самагоннага фабрыканта, добрага майстра відаць адразу. Ты, кажа, ля апарату ў мяне можаш не стаяць. Сваю порцыю ты атрымаеш, апрача тае, што я вып'ю, трымай 2 пляшкі авансу. І даў, вось гэта майстра, а не пэцкаль які. А я тым часам і пахмяліўся. 30 ліпеня у Апанаса Дзюркі ўкралі свінчо. Дзюрка страшэнна абурыўся і спачатку кінуўся да службы парадку, але там адмовілі. Каб ты, кажуць, прывёў злодзея да нас, то мы б яго тут адразу падпазногаць і адпаліравалі б як след. А так сам бачыш, горад вялікі, злодзеяў многа, каго хапаць. Апанасу не так абыходзіць свінчо, як хоча ведаць, хто мог зрабіць такое свінства. Каб толькі даведацца, кажа, хто гэта зрабіў, то я сам бы ўжо паказаў і службу, і парадак, век памятаў бы. Рыгор раіць звярнуцца да варажбіткі. Ёсць такая, кажа, на пагарэлай вуліцы хераматкай завецца. Як паглядзіць табе на руку, ўсё як на далані вылажа, як быццам сама бачыла. Я, калі мяне з трэсту звольнілі, таксама падаваўся да яе. Скажы, пытаюся, хто на маёй дарозе стаіць, хто мой злоснік? Паглядзела яна на руку, ды і кажа: вось бачыш, тут твая службовая лінія, завілістая такая. А вось тут упоперак яе стаіць руды мужчына без барады. Гэта і ёсць твой злосны вораг. І што ж вы думаеце, як пальцам уцэліла ў ворага? Быў такі ў трэсце, руды і без барады, ды з якім я 2 разы лаяўся. Апанас пайшоў да варажбіткі. 31 ліпеня. Адна бяда не ходзіць. Сёння правяраў муку, тую, што закапаў яму. 3 мяхі струхнелі, а 2 зусім ушчэнт падмачыла.
Сымон суцяшае, што нічагуткі, самагонны фабрыкант дасць ёй рады. Але ж страты тады на малясе Вітька нагрэў, цяпер мука. Калі так далей пойдзе, то неўзабаве і ў комін вылеціш. Першага жніўня быў у Мар'і Іванаўны, зноў скардзілася на сваю самотнасць, успамінала лейтэнанта і частавала гарбатай, але без цукру. Вярнулася, я кажа, пазнавата, калі ўжо галоўнае размеркавалі. Ну вось і засталася так, без нічога і без нікога, і ўздыхнула. Ну, ведама, брэша, сёе-тое і яна пад сябе падскрэбла, але, відаць, не спажыўное. Пагутарылі крыху, папаласкалі рот гарбатай і разышліся ні з чым. Мне штосьці не падабаецца такая адцяжка. Не іначай трэба падысці з другога боку. Пабяцаў прывезці цукру і масла, можа, справа пойдзе слізчэй. 2 жніўня пільнасць і асцярожнасць – вось два нашыя галоўныя прыяцелі. Падвоіць пільнасць, патроіць асцярожнасць, бо сяння пачуў вельмі прыкрую рэч, раскулачылі Антку Загржэмбіцкага, ды як раскулачылі. Да ніткі не толькі ваенны здабытак, але і сваё крэўнае падгарнулі, а хто ўтапіў – уласная жонка. Вярнулася гэта яна з уцёкаў, а ў сужэнца ўжо красуня сядзіць і дабра поўная хата. Ну, баба, натуральна, на дыбкі, а з дурной галавы ўзяла ды бухнула куды не след, так вось і гэтак, у такога вось ды гэтакага дабра поўная хата, нарабаванага. Прыехалі, ведама, пацікавіцца, ды і вывезлі аж 2 машыны, ды якога дабра! Сэрца млела, як людзі глядзелі, а цяпер абое Загржэмбіцкія сядзяць ды плачуць, а красуня, ведама, уцякла. Рыгор кажа, што гэтаму Загржэмбіцкаму так і трэба, надта ж многа на гроб лішняга, а я так мяркую, што чалавеку ніколі за лішняе не бывае. А што на гроб, дык навошта ж тады і рукі чалавеку, хіба толькі для таго, каб вітацца? Не, я на справу гляджу інакш. Гарні пад сябе кажны, бо толькі курыца ад сябе горне, дык на тое ж яна курыца, а не арол. Але тым часам на тую пільнасць і асцярожнасць, бо і ў мяне жонка ёсць, і красуня прадугледжана. 3 жніўня сустрэў Байцова, гляджу і не пазнаю. Ні то ён, ні то новы еўрапеец, і гарнітур, і паліто, і чаравікі, усё ад люкса. Што гэта, пытаюся, з табой здарылася, ці не ў Гамбург ты часам зазірнуў? Навошта мне, кажа, туды ехаць, калі тут свой Гамбург, што хачу, то і маю. Чараўнік ты, пытаюся, ці што? Не, я не чараўнік, а праца ў мяне, браток, такая, быццам чароўная. І абутак, і адзетак, і напітак, і наедак, усё як на далоні. Во як людзі ўмайстроўваюцца, а яшчэ нядаўна шукаў якой колечы спажывы, а тут раптам усё. Трэба гэта на ўсякі выпадак занатаваць, бо такі чалавек заўжды прыдасца. Абяцаў дастаць новую швейную машыну, праўда, у жонкі яшчэ машына спраўная, але ўжо трохі размалолася. 4 жніўня. Палітыка мяне не надта цікавіць, але ўсё ж такі нейкую лінію трэба мець. Сяння адзін тып мяне проста да сцяны прыпёр, давай яму сваё крэдо. Трэмся гэта мы на біржы, рэгіструемся, я зараз умовах рэгістраваўся, гляджу, аж на тут і паліхана ў хвасце матаецца, ён калісь за інжынера працаваў. Ну, прывіталіся, сёе-тое, а пасля ён мне і шэпча. Чуў, нашыя б'юць, а іхныя бягуць. Дайце рады, хто гэта нашыя, а хто іхныя. Таму я ў адказ мармытнуў нешта невыразнае, але паліханаў прыстаў як ліст. Ды ты, пытаецца, куды арыентуйся, на ўсход ці на захад? А куды мне арыентавацца? Ведама, мяне больш цягнула б на ўсход, але ізноў жа цяпер і там не мяды, а ў выпадку чаго, дык зусім проста, што і спытаюцца. А ну, Іван Іванович, раскажэце нам, будьце ласкавы, як гэта вы чужой зямлі не бралі, ды і пядзю свае зямлі не аддавалі?
А што на гэта скажаш пры маёй сітуацыі, калі я ад фронту такога драпака даваў, што не пядзі, а цэлыя кілометры з-пад абцаса ўсыпаліся? Ды я пакуль больш на кілішак арыентуюся, адказаў я Паліханаву, а пра іншае яшчэ не думаў. Ну, то заходзь да мяне, у мяне рознай ёсць і шнапс, і маскоўская, заходзь, вып'ем, паталкуем. Зайсці, вядома, можна, чаму ж не паталкаваць, але што, калі ён зноў насядзе на арыентацыю? А Паліханаў, трэба сказаць, чалавек ненадзейны, ён здольны на ўсе бакі арыентавацца. Увечары пытаўся пра гэта ў Сымона. Ты, кажу, у палітыцы куды арыентуешся, на ўсход ці на захад? Я, кажа, ні туды, ні сюды, я тутэйшы. Ды і навошта мне кіравацца? Хай на мяне кіруюцца каму трэба, а я ў сваёй хаце і на сваёй зямлі. Дзякаваць Богу, ніколі нікуды не ездзіў, і мне нікога не трэба. Але ўсё ж, кажу, нейкую палітычную лінію ты мусіш мець, бо цяпер кажны якую-небудзь лінію гне. А я, кажа Сымон, ніякай лініі не гбаю, ведаю я гэтыя лініі, пачні гбаць, то будзе якраз тое, што з серабранскім хвэськам было. Той гэтую лінію ад 17-го году пачаў гбаць. Ну, гбаў яе, гбаў аж да 30-го году, а тут яго ГПУ як хапанула, ды і самога ў дугу сагбала. Кажуць, дзесь на Сібіру зусім загнуўся, вось табе і лінія. А мне, браток, абы ціха, жонка е, хата е, дзеці будуць, вось і ўвесь мой кірунак. Бясспрэчна, Сымон чалавек зусім апалітычны, мне, як культурнаму, так разважаць не выпадае. Але зноў жа і з палітыкаю адны турботы, вось тут і круціся, пакуль трапіш на сваю лінію. Паспрабую тым часам арыентавацца на абодва бакі, але так, каб было ледзь значна. 5 жніўня, ізноў чытаю газету, Сымону асабліва спадабалася паведамленне пад назовам «Бамбавозы Герынга над горадам Сталіна». Аддаў бы, кажа, і каня, і панарад, абы толькі паглядзець, як нашыя былыя правадыры ды з Крамля драпануць, то было б пацехі. Не дзіва, калі і нагавіцы памяняюць, ведаю я гэтыя бамбавозы з практыкі. Яська Разак выказаў думку, што нядрэнна было б цяпер апынуцца ў Маскве. Во дзе дабра падгарнуў бы, кажа, тым балей, што ўжо і практыка. Думка Разакова, відаць, шмат каму прыйшлася да густу, бо ўсе неяк разам прыціхлі ў чароўных мроях, некаторыя ўздыхнулі, а Рыгор, дык той нават аблізнуўся. Аб'явы ў газеце выклікалі смеху, пішуць, каб паадносілі прадпрыемствам рэчы, якія прасцягнулі падчас вайны. Ну хіба ж вернуць? Ды ніколі. Сымон, дык той адразу сказаў: дарэмныя турботы не аднясуць, дзе вы бачылі, каб чалавек чужое звярнуў. Будзе якраз тое, што ў нас у камбінаце было. Зрабілі гэта ў нас нейкую касу, казалі, што ўзаемадапамогі. Ну, як звычайна было, спачатку гэта пакрычэлі на сходзе, паагітавалі, а нарэшце і кажуць: а цяпер, грамадзяне, давайце добраахвотныя ўзносы ў абавязковым парадку. Што будзеш рабіць? Мы, ведама, склалі гэтую складчыну па рублі, па другім, адзін месяц, другі. А калі ўжо ў скарбонцы грошай троха наскрэблася, мы і шуганулі па дапамогу. Хто на дзіцё просіць, хто на хворую жонку, што здаровая, як свежы сыр, а хто на цешчу вымагае, якую хаваць трэба, а яна тым часам паміраць не хоча. Зразумела, кожны браў матыву самую далікатную і важкую, толькі гэта мы да касы, аж на грошай няма. Дзе, пытаемся, нашыя рублі? А той член, што скарбонку гэтую трымаў, ці то прафсаюзны, ці то партейны, нават не памятаю, такі быў хвацкі, з пяску мог вяроўку звіць, ды ёю ж цябе і задушыць. Дык вось ён і кажа: грошай няма і не будзе, я іх усіх рашыў дашчэнту. І што ж вы думаеце, колькі яго не прасілі, колькі не саромілі, нават пагражалі, нічога. Што ў мяне крычыць: варштат, каб грошы рабіць? Няма, ды і годзе, адкасніцеся. Так і адкаснуліся, і скончылася нашая ўзаемадапамога сабе дапамогай. Так вось будзе і тут.
Бо хто прыкладам аднясе малочнаму заводу, скажам, бідон, калі чалавек ужо ў бідон алею нацадзіў ці шпэку націскаў? Ніхто не панясе, я народ ведаю. І з Сымонам нельга не згадзіцца. Шостага жніўня бачыў нейкі дзіўны сон, нібы я ў Маскве. Толькі, здаецца, скончыўся налёт, а я чамусьці ў ювелірнай краме стаю. І вось быццам кладу я гэта ва ўсе кішэні, гадзіннікі, пярсцёнкі, ды ўсё залатыя, з дыяментамі. Золата і яшчэ золата. Толькі гэта я набраў поўныя кішэні і наважыў выйсці, як пачуў нейкі гул, нібы гром. Я ў дзверы, а перад самай крамай велічэзны натоўп. Сцягі навокал, музыка, тысячы людзей. Я ўжо быў нацэліўся пад прылавак сігануць, аж начую, мяне нехта бярэць пад рукі і выводзіць з крамы. Напалохаўся я страшэнна, аж на нядобрае зрабілася. Пра гэта я пазней даведаўся, як прачнуўся. І вось з натоўпу выходзяць трое, набліжаюцца да мяне, схіляюцца нізка-нізка, ды і кажуць: «Ты, Иван Иванович, цар чужанинов, садися, цару, у крамлі, кіруй нами, кіруй за место Сталина. Просим тебе, просим, ура, оркестра, музыкі, грай камарынскую». Толькі гэта я расчыніў рот, каб згадзіцца, аж на раптам нешта як грымне. Я прачнуўся, відаць, жонка няўдала павярнулася. Расказаў пра гэты сон Рыгору і Сымону. Рыгор кажа, гэты сон глупства. Каб ты, кажа, не золата бачыў, а наадварот, то гэта было б к прыбытку, а так дрэнь. Сымон наадварот даводзіць, што сон нешта значыць. Што, кажа, азначае, добрае ці дрэннае, не ведаю, але нешта азначае. Раіўся пра гэта з тым прафесарам, што падлічваў, колькі вайна каштуе. Але гэты дзівак сказаў, што хоць навука развязала ўжо ўсе пытанні, але што такое сон, яшчэ не ведае, а таму ён і не можа параіць ісці да варажбіткі ці не. Давядзецца, мабыць, схадзіць. 7 жніўня Рыгор нечакана зрабіў выбрык, не пайшоў ні па размеркаванні, ні па жыллёвых справах, а падаўся на нейкі склад. Там ён нешта прыймае і штосьці выдае. Праца, відаць, плённая, бо дом пачаў расці, як грыб пасля дажджу. Хутка будзем спраўляць улазіны. Сымон з гэтага поваду жартуе, што тэмпы ў рыгоравым прыватным будаўніцтве лепшыя за бальшавіцкія стаханаўскія. Відаць, кажа ён, што Рыгор на гэтым складзе больш прыймае, чымся выдае. Бо відавочна памнажаюцца нейкія рэшткі, што не месцяцца на складзе. Рыгору гэтыя жарты не падабаюцца, а жонка Рыгорава дык тая проста казала, што Сымон зайздросціць. Так, відаць, Рыгору можна пазайздросціць, калі чалавек не будзе дурным ды не прасыпецца. 8 жніўня варажбітка наваражыла Апанасу, што свінню украў свой блізкі. Дзюрка цяпер ходзіць па ўсіх суседзях, ды ўсё прынюхваецца, ці не пахне адкуль свежанінай. Дзівак, ведама, што ўкраў свой, але хіба ж ён дурны, каб табе свежанінным пахам у нос пушчаць. Ён, браток, на пярэспе зварыць, а на камароўцы з'есць. Злаві тады пах, калі ты такі майстра, але што казаць, дзюрка і ёсць дзюрка. 9 жніўня Мар'і Іванаўне занёс паўкілі цукру і пляшку алею. Трохі паморшчылася, але ўзяла. Расказала пра 3 ведамыя ёй выпадкі, што мужы пакінулі сваіх жонак і перабраліся з усім сваім скарбам да другіх. Ці не пад мяне яна пад'язджае? Калі так, то гэта даражэнькая дарэмныя турботы. Моя Ніна Паўлаўна да гэткай катастрофы не дапусціць, каб аддаць сваё дабро перавалачы ў чужую хату. Яна дабра з-пад сябе не выпусціць, хоць з гарматы страляй. Ды і мне такая камбінацыя не да густу. Я мяркую на 2 франты дзеяць па ўсіх лініях. 10 жніўня
Байцоў прынёс швейную машынку, частаваліся. Ён хоць і хваліўся, што ўсякія мадэры мае, а тым часам малясоўку смактаў не горш за яську. Выцадзілі 2 літры, ён ужо ледзь пальцамі варушыў, а ўсё яшчэ ківаў на пляшку. Нацадзі яшчэ, памалой. Добра, што жонка скеміла вады ў пляшку наліць, інакш не ведаю, чым бы гэта частаванне скончылася. 11 жніўня здарылася канфузлівая рэч. Учора пайшоў праводзіць Байцова, у яго ўжо ногі не цыркулявалі. Ды па дарозе назад трапіў нейкім парадкам не да хаты, а да Мар'і Іванаўны. Прачнуўся сёння не ў сваёй хаце, ды лыпаю вачыма, як дурны. Дзе ж гэта я? Чую за пераборкай голас Мар'і Іванаўны і з прыяцелькай сакочуць. Відаць, знарок паклікала на Светку. Ну і бабы, да чаго ж шкоднае стварэнне. Хацеў гэта я, затоіўшыся, ляжаць хоць да вечара. Можа, пашэнціць, думаю, цішком выслізнуць праз вакно. Аж не дала стерва. Іван Іванович крычыць: чай гарачы, хуценька піць. Каб ты смалы гарачай напілася, прыяцелька сёння ж усім раззвоніць, а там і да жонкі дойдзе. Галоўнае, нічога не памятаю, было што ці не. Каб было, то яшчэ не такая крыўда, а калі на халастую праспаў, сорам, канфузія. Але нічога не зробіш, мусіў выйсці. Як прывітаўся, як піў чай, лепш не ўспамінаць. Да хаты ішоў, як мыла з'еўшы. Жонцы сказаў, што начаваў у Байцова, бо ўжо позна было. Трэба Байцова папярэдзіць, а ўсё ж гарэлка паганая рэч. Мабыць, трэба кінуць. 12 жніўня у прафесара Вадзянецкага пазнаёміўся з беларусамі. Хлопцы як хлопцы, нічога страшнага. І гарэлку куляюць нядрэнна, але адзін з іх з нейкім дзіўным прозвішчам Янка Шчыры надта ўжо заўзяты. Як выпілі па чарцы, той пачаў крычэць: «Мы зробім, мы возьмем, мы ад Пскова да Чарнікава, мы ад Беластоку да Можайску». Крычыць і рукамі махае. Як дайшла справа да Можайску, я не сцярпеў. Дазвольце, найшаноўны, спытаць, а хто гэта вам дасць так шырака размахнуцца? Як хто? Самі, уласнымі рукамі. А калі дадуць па руках? Хто пасмее за наша крэўнае? Ага, так, ну то... У гэтым месцы дзённіка паводле нейкіх меркаванняў чужанінаў выкраслі ў 5 радкоў. Лявон Крывічанін. Умяшаўся ў гутарку і другі хлапец, арыентацкі. «Бачыце, — кажа ён, — вы абодва памыляецеся, але ж даруйце, я маю рацыю, бо калі ўзяць межы ў гістарычным акрэсленні, то ёсць шмат спрэчнага, і тыя вучоныя, з працы якіх я карыстаю, таксама не пагаджаліся ў пытанні станаўлення сілы як адзінага вырашэння межавых спрэчак. Даруйце, шаноўны, і вы, кажу я, сіла ўсё робіць, а сіла там, дзе бальшыня, знацца і бальшыня там, дзе сіла. Вось гэта і будзе справядліва і па закону. Тут Янка Шчыры ажно падскочыў. Вы, крычыць, вялікадзяржаўнік, вы маскоўскі імперыялісты, вы драпежнік, усіх скруцім у казіны рог. Яго падтрымаў трэці хлапец, які дасюль маўчаў, авечка Ахрэм. Так, кажа, мы гэта зробім, абы толькі дазволілі, а як будзе дазвол, то ўжо і пачнем скручваць абавязкова. І межы таксама, калі дадуць, то возьмем, а не дадуць, то не, а скручваць будзем. Я ўжо і не рады быў, што сашчапіўся з імі, чаго добрага і мяне пачнуць скручваць. Добра, што пакуль прышпілілі толькі маскоўскі імперыялізм, а маглі б і чырвоны прышпіліць. А тады ўжо, Іване, давай нырца на самае дно і не вытыркайся. Гэтых трэба высцерагацца. Калі дачуўся пра гэтую спрэчку Зымон, то казаў, што гэта справа самая звычайная. У спрэчках за межы так бывае заўсёды. Калі яшчэ на вёсцы жыў і ў нас аднаго разу гаспадары захацелі зямлю перадзяліць, то за гэтыя межы колькі калоў паламалі, колькі насоў паўгіналі ды сківіц папсулі. Процьму, а Міколу Кульгаваму дык таму шчэ і рабрыну зламалі.
Урэшце ўсяго лепшыя шнуры прысвоілі дужэйшыя. Гэта праўда, што межы дзяліць трэба сілу мець і хахла не шкадаваць. Мяне іхныя межы не надта цікавяць, але як утрымайся, калі чалавек гэтак шырака хоча размахнуцца. 13 жніўня пілі быў выпадак. 14 жніўня зноў пілі без выпадку. 15 жніўня бачыў, як сяння Рыгор валок з працы мяшок нейкага дабра, аж наўгінаўся. Сымон, які таксама гэта згледзеў, казаў, што гэта добра. Калі чалавек сваёй парай арудуе, то гэта шчэ дармо, добры склад і за 10 год на сабе не перавалачэш. А Рыгор і за год не адзін раз на рагатку наткнецца, знацца яшчэ і другім дабра застанецца. На сабе няхай цягае. Не дай Бог, калі чалавек пачне ўжо з транспарту карыстаць, ну тады ўжо пішы прапаў. Будзе якраз тое, што з Міхасём Уловічам было, пакуль той цягаў на сабе, усё добра было, а як ужыў механізацыю, прапаў. Не паспеў ён і 2 рэйсаў, як казаў, скамбінаваць, аж най накрылі яго з шапкаю. Праўда, той не любіў анучы ў вадзе сушыць, хутка выскрабаўся, але ўжо голы, як бізун. Механізацыя рэч ненадзейная. А ўсё ж Рыгорава праца зайздросная, ці не падацца мне па такой лініі, раіўся з Рыгорам. Табе, кажа Рыгор, як спецыялісту, просты ход ва ўправу. Але ж там, кажу, мова, а я не ведаю па-іхнаму. Якая мова, дзівак, калі ведаеш, выбачайце і будьце ласкавы, то і ўсё ў парадку. Там такіх, як ты, хоць грэблю насцілай. Трэба гэтую справу намацаць, бо надта ж ужо зайздросна на Рыгора глядзець. 16 жніўня быў у прафесара Ванава. Нічога, трымае сябе як след, пра старое ані гуку, раіўся з ім наконт працы. Што ж, кажа, гэта можна, сваіх людзей заўжды падтрымаюць. А жыве ён, відаць, нядрэнна і харчоў мае. Як частаваў, то і масла паставіў, і цукру, і каўбасы, нават і віна бутэльку адшкадаваў. Нічога, нашыя не прападуць. Дармо, што той крычыць, хай дадуць, хай дазволяць, пакуль ты будзеш хай ды хай, а мы тым часам і апануем, жыць трэба умеючы. 17 жніўня проста дзіва, які чалавек жывучы, сяння з Яськам Разаком сустрэў тую старую порхаўку, што нам назаляла, як склад парадкавалі, ды сароміла нас. Я ўжо думаў, што ён даўно душой загавеўся, аж на не, шкандыбае па вуліцы. Праўда, абшарпаны, але жыве. Ну як у вас, пытаюся, жывот і з сумленнем не надта спрачаецца, да бойкі яшчэ не дайшло? А ў чым рэч, пытаецца? Ды як жа, вы ж крычэлі, што рабаваць несумленна, а цяпер што скажаце? І цяпер тое скажу, дрэнна рабілі, несумленна. Сказаў і зноў пашкандыбаў, во дзе упартая порхаўка. Ну хоць бы пашкадаваў, што не выкарыстаў моманту, а можа і шкадуе ды сорам прызнацца, напэўна так, бо не можа быць, каб гэткіх дзівакоў зямля на сабе трымала. Калі мы ўвечары расказалі пра гэта Сымону, дык ён ані не здзівіўся. Чорт яго, браткі, ведае, можа і не шкадуе. У жыцці здараецца, што на чалавека хвароба такая находзіць, малахолія завецца. Быў у мяне адзін знаёмы, які жыць не мог, каб не цягнуць. А калі які дзень не сцягне, то хварэе, а цяга ўсё, што пападзе. Ды такі ўжо быў люты, роднага бацьку мог з кашаю з'есці. І вось раптам яму заняло, не цягне ды ўсё. Хоць ты яму ў кішэню кладзі, не бярэ. Зарвала зусім, знацца, найшла на яго гэтая малахолія. І тут ніякія лекі не памогуць, і чалавек прапаў. Бадай так яно і будзе. Выходзіць, што ў кожнага чалавека ёсць пункт, што і сваёй дарогі яго збівае, і ўсё ж чалавек жыве, дзіўна. 18 жніўня
Сымон прывёз аднекуль бочку газы, кажа, што па нейчым пагарэлым двары качалася, там ён і сустрэўся з ёю лоб у лоб. Але як гэта здарылася, дзівіліся мы, скрозь усё згарэла, а бочка з газай не. Нічога дзіўнага, адказаў Сымон. Не згарэла, бо шпунтам заткнёная была. Але ўсё ж, кажам, газа, калі камень і той гарыць. А чэрці яго зрэшты ведаюць, я не хэмік, каб усё ведаць. Брэша, хэмік з яго адмысловы, бо мы так і не дазналіся, скуль прывалок газу. Цяпер мяняе газу на самагон і маляс. Разак даваў за літру газы паўлітры самагону, не бярэ. Ну то каб ты лепшага ніколі і не піў, як тая газа, раззлаваўся Разак. Дарма не вазьму ў такога здзірцы. А я такому злыдню і за 1000 літры не аддам. Жлукці сваю самагонную поліўку ў пацёмках, больш разліеш. 19 жніўня прафесор Фэцкі нарэшце дакладна вызначыў, колькі вайна каштуе. Выходзіць штодня 2 мільярды 108 рублёў 57,5 копейкі. Калі б, кажа, адзін дзень не паваявалі, то ўсе людзі, што з усіх бакоў абляпілі гэтую гліняную галушку, якую завуць зямлёй, маглі б увесь дзень ляжаць барадою да сонца і нічога не рабіць. А харчоў было б кажнаму на залатога рубля, ды яшчэ эканомій засталося б на 108 рублёў і 57 з паловаю копеек. А як вайна ўжо ідзе 50 дзён, то вось і лічыце, даражэнькія, колькі чалавецтва на гэтым страціла. Калі даведаўся пра гэта апанас Дзюрка, дык аж абурыўся. Брэша, можа, чалавецтва і страціла, а я то не. Бо калі вайны не было, то я рабіў, а харчоў і на залатоўку не меў, а цяпер пальцам не варушу, а ўжо, дзякаваць Богу, 3-й месяц ем пшэнныя бліны з макам. Не, штосьці ягоная навука нейкая кульгавая. Тае ж думкі трымаецца і наш вінакур Яська Разак. Твой прафесор, кажа, зусім дзівак. Шкада, ты мяне не спусціў з гэтым тваім вучоным, я паказаў бы яму матэматыку. Вайна — страта для чалавека, чулі? А ці ведае ён, кіслая брага, што вайна шмат каго на ногі паставіла? Другога раней чалавекам саромеліся назваць, ды ён зусім і не чалавек быў, а так, мроя нейкая, а вайною так акрыяў, што яму і фігаю носа не дастанеш, а ён кажа, страты. Барадою да сонца ляжаць, узяў бы цябе за рыжую бараду, ды патрос як след за такія словы. Каб моя воля, то я все такія навукі пакасаваў бы ўшчэнт, хай не брэшуць і не ачмураюць людзей. Але Сымон, дык той не згодзін з імі. Хоць я заўжды кажу, што ўсе прафесары дзівакі, але здараецца, што і яны маюць рацыю. Быў у нас пры акадэміі адзін такі дзівак, ён таксама ўсё лічыў. Ліча і ліча, бывае і на снеданне забудзецца. І вось аднаго разу ён вылічыў, што каб усіх людзей з усяе зямлі прывалок в адно месца ды паклаў адзін на аднаго, то выйшла б куча ўсяго толькі кіляметру шыркі, кіляметру доўжкі, кіляметру вышкі. Вось я тады падумаў, каб з гэтай кучы атрэсці хоць 10-ю частіну зладзеяў ды навесці на іх гармату, то глядзь, што аднай бомбай усіх і прышчаміў бы на месцы. Бачыце, як проста па навуцы выходзіць, а служба парадку іх і за 10 год не пераловіць. Не, супраць навукі не кажэце, часам і яна трапляе ў самы пункт. 20 жніўня быў на рынку, адна назва, што рынак, а гандлю ніякага. Бачыў, як адзін дурань збываў калгасніку мадэльныя туфлі за баханку хлеба, яшчэ і угаворвае: «Купі, дядька жонцы, гной трэсці, першы сорт». А хіба ў такіх туфлях гной трэсці? У іх факстроты выдрэнчваць і то шкада. Дядька паўзіраўся на іх, пастукаў пальцам пад падэшвай, ды памяняў. Навошта гной, кажа, моя дачка ў іх лявоніху паскача. Цяпер, кажа, можам і мы сабе такое ласунства дазволіць. Нацягаў, мабыць, калгасныя мукі, як і той мадэльнік туфляў, вось і дазваляюць сабе. Я больш не мог глядзець на такую несправядлівасць, ды ўцёк з рынку. 21 жніўня хадзіў да ўправы, нічога страшнага, дарэмна палохаўся.
Скрозь усе свае, і язык наш чысты адэскі. Праўда, сям-там і іхны слізгане, нават і мову пачуеш, але так нячаста, што можна і не лічыць. Малайцы нашыя мух не ловяць. Мацаў адносна якога-небудзь пасаду можна, але я ўсё яшчэ палохаюся, а калі часам вернуцца, лепш крыху ўстрымацца. Каля аднаго пакою наткнуўся на арыентацкага. Жартуе, што вялікадзяржаўнік, і вы да нас. Выбачайце, кажу, калі ласка, кажу, я ніколі. А, то добра, добра, пачынаеце і вы крыху беларусізавацца. Добра, добра. Дзівак, я табе яшчэ не так збеларусізую, дай толькі ўмацуемся. 22 жніўня вярнуўся буркун, на чалавека страшна глядзець, скура ды косці. Быў да гэтае пары ў бальшавіках ды нейкім парадкам слізгануў з фронту. Чаго ж тебе, кажу, нялёгкая паперла аж на фронт, хіба не мог раней драпануць? Не кажы, добра, што жывы вярнуўся, а больш мяне на фронт і гвалтам не зацягнеш. Ды хто ж мог спадзявацца? Нічога, гэты выхадзіца, нездарма ў кандыдатах лічыўся. 24 жніўня усе ўзяліся паліць кнігі, Разак спаліў блізу ўсё, што меў, толькі падручнікі не паспеў, бо сын недзе схаваў. Сымон паліць усю палітыку. Я, кажа, гэтую палітыку скрозь бы пусціў з дымам па ўсёй зямлі, ад яе людзям адзін ачмут, а больш нічога. Рыгор таксама кожны дзень пэўную порцыю ў печ кладзе, а з суседняй вуліцы нейкі бухгалтар, дык той так асатанеў, што абы згледзеў якую паперыну, то адразу ў печ. Не магу, кажа, глядзець на кнігу, ад яе ў мяне хвор нейкая пачынаецца. Не паляць кніг толькі апанас Дзюрка і прафесар Наязноў. Першы таму, што ў яго праз усё жыццё ніякай кнігі ў хаце не было, а Наязноў кажа, што ён пакуль устрымліваецца. А я зрабіў хітрэй, сёе-тое, вядома, спаліў, а Леніна і Сталіна ды гісторыю ВКП на ўсякі выпадак закапаў. Хай ляжаць, у зямлі яны есці не просяць. Згніюць, страта невялікая, а калі часам спатрэбяцца, вось я тут іх і выкладу, бачыце, які я свой, ды яшчэ і падкаваны. Вось тое ж, а дурні заўсёды па-дурному. 25 жніўня сяння мірылі апанаса Дзюрку з ягоным шваграм, пасварыліся, як цвякі дзялілі. Цвякі яны цягалі супольна, а сяння раскладалі на душы. А швагра ягоны вельмі ўжо спрытны чалавек, калі захоча, дык можа сам сабе ў вочы плюнуць. Вось ён і аб'ехаў Дзюрку на цэлую скрыню, неяк вельмі спрытна перасморгнуў, як раскладалі цвякі на кучы, а апанас хоць і варона, а гэты фокус згледзеў. Ты што, крычыць, фальшуеш? Хіба сумленныя людзі так робяць? Пачалося пералічэнне, сварка, а пасля і за чубы ўзяліся. Мы ледзь іх развялі і самі расклалі цвякі на роўныя кучкі. Хай у згодзе спажываюць. 26 жніўня жонка штосьці надзьмулася і паглядае падазрона, ці не ўвялі ёй у вушы пра Мар'ю Іванаўну. Шкада, калі так, бо адносіны з Мар'яй Іванаўнай увайшлі ўжо ў пажаданую плынь і аскоміны яшчэ не набіў. Трэба зноў падвоіць асцярожнасць, ох, цяжка спраўляцца на два франты. 27 жніўня сяння меў неспадзяваную цікавую сустрэчу, бачыў свайго старога знаёмага Выпівоніч Ецкага. Ведаў яго яшчэ за царом, быў ён тады абшарнікам, меў ладны маёнтак, ну і жыў нядрэнна, скварку і чарку меў штодня. У 17-м годзе ён чагось не пагадзіў з бальшавікамі, а біцца з імі не меў ахвоты і з гэтай аказіі паціснуў на захад. А цяпер вярнуўся, гляджу і дзіўлюся, чалавек амаль не змяніўся, толькі пагрубеў трохі, а такі ж здаровы, чырвоны, як рыжык. Відаць, кажу яму, на эміграцыі вам нядрэнна паводзілася? А, так, кажа, хоць маёнтку там і не меў, але пасады нядрэнны давалі, ды я нідзе не прападу, натура ў мяне такая зацэпістая.
Відаць, што не прападзе, цяпер ездзіў у былы маёнтак, мабыць, там таксама нейкія меркаванні мае, але на ўдачу, каб з гэтага што выйшла. Калі ішоў да хаты, то ўсю дарогу думаў пра тое, чаму так дзіўна збудаваны белы свет. Адзін бывае і чалавек нядурны, а праз усё жыццё, як белка ў калясе, матаецца за скарынку хлеба, а другі так сабе чалавечак звычайны, а ўсё жыццё на правах госця, пірог ды яешня. Увечары ў нашай парафіі на гэтую тэму быў дыспут, на гэтую справу кажны глядзіць па-свойму, а па нас, напрыклад, казаў, што як толькі чалавек радзіўся ў кашулі, то ўжо так і ведай, што яму праз усё жыццё будзе вялікдзень. Разак даводзіў, што ў кажнага чалавека свой лёс, як каму пашанцуе. Рыгор націскаў на тое, што ўсё залежыць ад розуму. Калі чалавек мае галаву, дык не прападзе, а з галавою не прападаюць, пытаемся. Калі і прападаюць, то, мабыць, галава ў патрэбны момант не здолела варыць, а то не прапаў бы. Сымон моўчкі слухаў усе гэтыя разважанні, не перашкаджаў, а нарэшце і кажа: «Глупства вы ўсё гэта гаворыце, і лёс, і розум, усё гэта дрэнь, і галава дрэнь. Галоўнае ў чалавека жывот. Калі яшчэ ў анатомцы працаваў, то быў у нас адзін доктар, дзівак страшэнны. Іх там у нас шмат было, і кажны з іх рабіў як трэба. Сяння ногі рэжа, заўтра ў мазгох калупаецца, а той дзівак дык заўсёды жываты паласаваў. Крэм за іх ува ўсе бакі ды ўсё чагось углядаецца, а што ў жываце ўбачыш, апрача дрэні? Вось я аднойчы і пытаюся, чаму гэта вы, Сямён Мікалаевіч, жываты ўсё шастаеце, вы б у галаве пакалупалі, можа, там цікавей? А што ў галаве калупаць? Мазгі, кажа, гэта дрэнь, густы кісель і больш нічога. І галава, кажа, патрэбна чалавеку хіба як покрыўка для тулава, каб у жывот лішняя вада не зацякала. Бо сам бачыш, што кажны чалавек жыватом паперад ходзе, а не наадварот, а значыцца і ўсё чалавецтва жыватом наперад рушыць. Я тады пасмяяўся з ягоных словаў, але неяк пазней давялося мне 3 дні не есці. Дык што вы думаеце? У галаве ніякай думкі, апрача тое, пра што кажа жывот. Вось тады і паверыў таму дзіваку доктару. Знацца, калі чалавек не прападае, у яго спраўны жывот, а галава тут зусім лішняя. Сымон сказаў гэта так пераканальна, што блізу ўсе згадзіліся. 28 жніўня, але ж да чаго цяпер спрытны народ пайшоў? Толькі пазірай ды дзівіся, стаімо гэта мы сяння на біржы, разглядаемся, а тут каля нас і Круглоў трэцца, асоба такая імклівая і досыць размаітая. Працаваў ён за саветамі і нейкім тэхнікам, і транспартнікам, і асветнікам. На агул спецыяльнасцяў мае шмат, а тым часам ніводнае. Пакуль гэта мы паволі прыслухоўваліся, што дзе і як, а тым часам з біржы выходзіць дзядзька з барадою ды кажа: «А хто крычыць, ёсць крысаловы, добрыя ўмовы, пацукоў знацца лавіць, на загод зярно». Ну, ведама, мышалоўная спецыяльнасць цяпер даволі рэдкая, і таму ніхто надта і не адгукнуўся на гэты заклік. Пракрычэў гэта ён некалькі разоў ды змоўк, і вось калі ўжо здавалася, што мышы цалкам апануюць гэтым загод зярном з прычыны адсутнасці належнага спецыяліста, у гэты, як кажуць, крытычны момант на сцэну вырываецца Круглоў. «Я, крычыць, магу мышэй лавіць, курсы на гэта канчаў, дыплёмы маю». І панёсся за барадою, а праз часін 10 вяртаецца і паперкаю з накіраваннем махае. «Ну, крычыць, трымайся, мышы, Круглоў ідзе». А як ты, пытаемся, лавіць меж гэтых мышоў, ты ж не спэц. Даражэнькія, нешта злаўлю, калі не мыша, то хоць з бажыны якой, гэта ж загод зярно. І пайшоў мышэй лавіць, а я ведаю, што ён ніколі нічога, апрача мух, не лавіў. Вось гэта спрыт, такі чалавек нідзе не загіне. 29 жніўня Мар'і Іванаўне зноў занёс пшанічнае мукі і цукру. Нічога не зробіш, трэба падкормліваць, казала, што хутка вернецца лейтэнант. Ад пэўнага чалавека чула.
Можа, гэта яна мяне палохае, а можа і сапраўды ёсць такія чуткі. Трэба папытацца ў наязнова, ён на гэтыя рэчы знаўца. 30 жніўня Рыгор спраўляў улазіны, ну трэба сказаць, што такога балявання яшчэ не бачыў. Было літаральна ўсё, а гарэлкі, божачка мой, хоць анучы палашчы. Усе мы стараліся каля яе досыць дружна, пасля пачаліся прамовы. Рыгора віталі, хвалілі ягоны спрыт і розум, ягоную вытрываласць. Ды і як не хваліць, калі чалавека нават агонь не бярэ. Згарэў ушчэнт, а праз пару месяцаў зноў у сваёй хаце, ды абсталяванай лепш за ранейшую. Не, такі чалавек варты пашаны. Нават і Сымон у сваёй хоць і кароткай, але гарачай прамове адзначыў гэта. Што ж, казаў Сымон, што Рыгор выгляду не мае? Што, пытаюся ў вас таго, калі наш паважаны сусед з выгляду як бы і дурань які? Выгляд гэта, кажа, дрэнь, глупства. Другі бывае і выглядам паважны, і гэтым за разумнага сябе ўдае, а загадай паміж 3 свіней зацірку падзяліць, не патрапіць. А Рыгор падзеліць, ды так падзеліць, што яшчэ і сабе застанецца. Вось у чым сэнс, вось у чым, кажу, уся навука, хай жыве Рыгор. Мы дружна выпілі за Рыгора, таксама і за ягоную жонку, але ў канцы ўсяе справы нашае лагоднае частаванне ледзь не сапсуў апанас Дзюрка. Сярод іншых пачастункаў ён неяк згледзеў на стале свежаніну і ўспомніў, што ў яго калісь укралі кабана і што варажбітка паказала на свайго. Гэта ў яго сфармавалася ў пэўную думку, якая і выклікала рэальныя чыны. Ён падняўся, грымнуў кулаком па стале і хоць не зусім выразна, але досыць станоўка загадаў: «Пакіньце жэрці, мая свежаніна украў!» І яшчэ раз грымнуў. Але мы яго хутка супакоілі, нацадзілі ў ягонае чэрава літровую конаўку ярша, пасля чаго ён зусім астаўпеў і забыўся ўжо пра ўсё на свеце. Так мы лагодна і скончылі баляванне. Дай Божа так кажнаму пагарэць, як Рыгор, казаў Загржымбіцкі, калі мы ўжо разыходзіліся. «31 жніўня сяння жонка сцягала ў царкву. Ідзі, кажа, грахі адмольваць, распуснік. Мабыць, ёй нешта сплялі, не іначай. Таму яна ты і не ўпіраўся. Узяла гэта яна трохі натураю, грошы, кажа, Богу не патрэбныя. Ну і пайшлі. Хто моліцца, а хто і так. Пастаяў гэтая трохі, і як толькі жонка адхінулася спарадкаваць прынесеную натуру, я і сігануў за дзверы. Ля царквы народу шчэ больш. Тут я назіраў адну цікавую з'яву, якая мяне пераканала ў тым, што ні ў якай справе нельга быць надта заўзятым. Нейкі былы актыўны бязбожнік у сувязі са зменаю агульнага кірунку змяніў і свае перакананні і паціснуў з бязбожнай ячэйкі ды ў панамары. А якаясь цётка расшыфравала ягоны манер і, згледзеўшы былога бязбожніка каля царквы, счапілася з ім. «Прэч!» — крычыць бязбожнік, «прэч адсюль, не пагань святога месца!» Тут народ зграмадзіўся, цікава ўсім. «Завошта яго, цётка, гоніш, што ўкраў?» «Гад!» — крычыць, «нядаўна ячэйкай кіраваў, нас цягнуў бязбожнікі, а цяпер у святое месца лезе, прэч!» «Няхай лезе!» — кажуць людзі. «Што табе, цётка, святога месца не хопіць? Шкада? Можа, чалавек пакаяўся?» Рыжы бязбожнік, якога цётка так упорыста гнала ад царквы, трохі збянтэжыўся, але яшчэ трымаўся з гонарам. А можа, як кажа, маскаваўся, калі быў бязбожнікам, а я заўсягды ў Бога ўвяраў. Справа скончылася тым, што упорыстая цётка прагнала такі рыжага бязбожніка, і варта, не трэбыць такім упартым. 1 верасня. Любоўная праблема ўсё больш хвалюе нашую ваколіцу. На суседняй вуліцы Берасцянскай сяння муж разыходзіўся і з жонкаю, з якой жыў 2 гады. Прыйшоў гэта ён забіраць свае рэчы, а жончына-сямейка, дасканальна ўзброеная, атакавала яго пры самых дзвярох.
Жонка з вілкамі цешча з мяшалкаю абышлі з флянгаў, а цесць з нейкім адмысловым уруччам зайшоў з тылу. Узялі, як кажуць, у мяшок, ды так пачалі пыл выбіваць, што небарака наважон ледзь выратаваўся. Прыходзіць ён да новае жонкі ўвесь у сіньцох, ажна і тут пры самых дзвярох ваенная застава, не прыймае і новая. Дзе рэчы, пытае, няма, ну то і мяне няма, мне галадранцаў не трэба. Не прыняла. Цяпер мужик ходзіць па суседзях, скардзіцца, асабліва на тое, што новая жонка так празаічна паставіла любоўнае пытанне. Ды я ж, кажа, даводзіў, што шчасце не ў рэчах, а ў каханні, а яна і слухаць не хоча. Ты мне, кажа, вады не муці, прыйдзі з усёй маёмасцяй, тады і каханне будзе на ўсе 120%, а без гэтага век, цурык і дзвярыма бразгае. Гэта мяне горш за ўсё крыўдзіць, што яна цвыркае, і скуль яна гэтага навучылася. І апынуўся цяпер чалавек пры 2 жонках і без хаты. Вось палажэнне. 2 верасня. Рэзалі 21, Рыгор прайграў 2000, Дзюрка з 500, выйграў я і разак. 3 верасня быў у гасцёх у інжынера Паліханова, шкадаваў, што пайшоў. Праўда, пачастунак быў адмысловы, але гаспадар мне ледзь душу не выматаў. Прысукваўся, як з ножом да горла. Ну, што будзеш рабіць, як вернуцца, куды дзенешся? І так гэта націскае, што быццам ужо і вярнуліся. Ды яшчэ ж, кажу, не вярнуліся, чаго мне загадзя думаць, а тады нешта скамбіную. Не, ты цяпер скажы. Я хоць і п'яны быў, але патрапіў сплесці нешта такое двойчы дубальтовае, што і сам не зразумеў. Хітры ты, кажа чалавек, але ўжо больш не прысукваўся. Ад мяне, браток, і ад соннага нічога не выцягнеш, дарэмна. 4 верасня. Ізноў быў на біржы дзівакі. Прапануюць ехаць на торф, а навошта мне іхны торф, калі я дроў назапасіў? А тарфянога заработку мне яшчэ не трэба. 5 верасня. Прафесар наязноў дастаў працу, хоць і не па спецыяльнасці, але тым часам гнуць можна, хай гне на здароўе, нашы сілы умацоўваюцца. 6 верасня сустрэў ахрэма авечку. Ну як, пытаюся, жыццё? А нічога, кажа, добра, ворага сцігуем памысна. А як межы? Ну, межы цяпер нашыя, напэўна, з захаду нашых падваліла, і хлопцы ўсе адзін у адзін, сіла. Трэ будзе бліжэй падысці да гэтай сілы ды прыгледзецца да яе, можа, на што і прыдасца. 7 верасня. Сымон працуе ўжо, прымайстраваўся вознікам да нейкай ці то установы, ці то фабрыкі, не разбярэш. Я і сам добра не ведаю, што з гэтага выйдзе, нешта калупаюцца, аднаўляць, кажуць, будзем. Хай аднаўляюць, мне клопат невялікі, 2 гадзіны на дзень і ўся работа, а малясу каню даюць. Знацца, самагонку ў мяне цяпер конь дастае, нагул добра, бо дырэктар боўтка. Як толькі расшыфраваў яго, то цяпер раблю, што хачу. Прыйду гэта да яго, шапку скіну і грымну, гаспадзін Піпікаў, яго Піпікам завуць. То, што не прасі, зробіць, надта любіць, каб гаспадзінам звалі. А мне што, шкада, ды я цябе хоць чортам, кажа, назаву, абы рабіў, што мне трэба. Яму, былому партейнаму, гэта можа і цікава, а мне плюваць, мне языка не шкада, абы малясу даваў. Нагул, кажу, каб не было дурных, то разумнаму надта цяжка было б жыць. 8 верасня. Хадзілі з Сымонам аглядаць гароды. Сымон кажа, што кажную справу трэба пачынаць загадзя, каб пасля не было мітусні і хапаніны. Намацалі 2 ладныя гароды, былыя гаспадары недзе зніклі, а бульбы тым часам шмат. На бульон хопіць, сказаў Сымон, абы скварка. Хутка пачнем капаць. 9 верасня. Афэцкі зноў лічыць, гэтым разам вылічае, калі скончыцца вайна. Паводле ягоных табліцаў выходзіць, што вайна скончыцца, а калі яшчэ не падрахаваў.
Нешта ў яго ў інтэгралах заела, атрымліваюцца велічыні то бясконца малыя, то бясконца вялікія, так ён і не можа схапіць за хвост канца вайны. Сымон раіў, каб ён лавіў гэны канец на дарозе, бо ад вялікага да малога не так многа. Тады уцэліце ў самы пункт, бо найлепш пераймаць у дарозе. Толькі, кажа, лічэце не надта па-вучонаму, дзе сотня менш, сотня больш не мае значэння, бо для жывога чалавека часам і год нешта значыць. Я ведаў аднаго чалавека на Пярэспе жыў, які 20 год чакаў на спадчыну ад багатага дзеда і не дачакаў аднаго году. Дзед перажыў яго на 11 месяцаў і 28 дзён. Хіба ж гэта не крыўда? Вось вы так і лічэце, даражэнькі, каб людзі не пакрыўдзіліся. А па мне, то хай лічыць як хоча, калі скончыцца, для мяне не мае значэння. 10 верасня. Ці то час такі, ці то людзі цяпер такія, адно злодзей на злодзей. Тую бульбу, што мы нагледзелі, ужо капаюць. Прыходжу сягоння на гарод, а там 2 дзяцюкі шастаюць бульбоўнікам ува ўсе бакі. Што гэта, кажу, робіце? Хіба прыватную ўласнасць ужо скасавалі? А даўно, кажуць, скасавалі. Цяпер усё агульнае. Няма, кажуць, ні свайго, ні чужога. Вось і гавары з такімі, ледзь прагнаў, напалохаў урэшце, што жаўнераў паклічу. Раіліся з Сымонам, што рабіць. Сымон тае думкі, што цяперашнім часам лепш міска дранікаў на стале, чымся асьміна бульбы на гародзе. Трэба заўтра капаць. 12 верасня 2 дні капалі бульбу, а пад канец неспадзявана з'явіўся гаспадар. Абурыўся страшэнна, а чаго, каб хто спытаўся. Рабаўнікі, крычыць, хто дазволіў, зладзейства, і панёс. Сымон ледзь яго супакоіў. Ты чаго, кажа, крычыш, чалавеча? Якое зладзейства, калі мы толькі ўсяго таго, што ашукаліся? Тут недзе мае цешчы хаціна стаяла і бульба ейная расла. А калі ўсе нумары пагарэлі, то як можна распазнаць, што цешчына, а што тваё? Сам бачыш, што скрозь толькі каміны стырчаць, а нам чужога не трэба. Скончыў Сымон. Забірай сваю бульбу. Мяшкі 2 бульбы яму аддалі, бо рэшту мы ўжо перавезлі да хаты. Страта, ведама, невялікая. «13 верасня. У беларусаў нічога не будзе, бо надта ўжо вялікі ў іх разнабой. Сяння быў у ахрэма авечкі, прыйшлі таксама арыентацкі і шчыры, ды яшчэ нейкі новы, толькі што з заходняй з'явіўся з дзіўным прозвішчам Кіндзюк-Банадысь. І вось, як толькі зышліся, то адразу і пайшло, хто ў лес, хто пад дровы. На адну і тую самую справу кожны глядзіць з сваёй званніцы. Гутарка ішла пра тое, што ўправу апанавалі чужыя людзі, мяне яны ўважаюць за свайго, а свае пакутох, і якая гэтаму ёсць прычына. Шчыры вельмі горача насядаў на тое, што яны самі вінаватыя. Мы, крычыць, стаімо на месцы, мы спімо. Там, дзе трэба дзеяць дружна, мы гуляем у выперадкі, мы і гэтак далей. Наогул даводзіў, што яны замала актыўныя. Авечка на гэта адказваў яму, што ўсё гэта так і ўсё трэба рабіць абавязкова, але як будзе на гэта дазвол. Як толькі дазволяць, скончыў ён, то мы адразу ўсіх прагонім і пачнем апаноўваць, абы дазволілі. Арыентацкі, наадварот, тармазіў абодвых. Ён даводзіў, што трэба рабіць і так, і гэтак. «Бачыце, — казаў Арыентацкі, — калі на справу кінуць позірк з аднаго боку, то яно выходзіць нібы і так, калі глянуць і з другога, то выходзіць якраз наадварот. Значыцца, бяручы на ўвагу вышэй паданыя акалічнасці, трэба рабіць і так, і гэтак, або лепш не так, ні гэтак, а зусім наадварот». Дыскусія трывала 2 гадзіны, але ні да чога не дамовіліся. Так яно ў іх, відаць, і надалей будзе. Як кажуць, што шапка, то і розум. Свежы чалавек, што прыехаў з заходняй, у гутарцы ўдзелу не браў. Ці то ён яшчэ слаба арыентуецца, ці яго іншыя пытанні цікавяць. Бо ў часе прамовы шчырага ў самым гарачым месцы ён у мяне спытаўся,
А дзе можна ў Менску дастаць дрожджаў? Гэты, відаць, не тэарэтык, а больш практык. Чатырнаццатага верасня. Рынак ажывае, але яшчэ слабая прапанова, попыт большы. Прапануюць дрожджы і шчоткі, а попыт узрастае на спажыву. Выменяў на кіло цукру нядрэнныя чаравікі, хай будуць у запасак. Вайною скура сцягваецца, адно дрэнна няма яшчэ усталяваных цэнаў. Але дарма наладзім і гэта, абы не перашкаджалі прыватнай ініцыятыве. 15 верасня у Байцова здарылася аварыя, папаўся на нейкай надзвычайна шыбельнай камбінацыі. Хацеў пабіць сусветны рэкорд і за 3 дні зрабіцца мільянерам. Але пад канец гэтай амерыканскай хуткасці ў машыне штосьці заела. Сымон казаў, што падшипнікі згарэлі, бо слаба мазаў. Цяпер сядзіць у бацькавай хаце і чакае канца справы, а канец, відаць, будзе незайздросны. 16 верасня. Жывы чалавек нешта выдумае, Загржэмбіцкі зноў акрыяў. Праўда, цяжка было, але выкруціўся, а пачаў з іголкі, якую змяняў на яйка. Пасля яйка выменяў на махорку, махорку на гарох, гарох на нагавіцы і гэтак далей. Прарабіў штосьці да 20 аперацыяў, пакуль узбіўся на 3 пуды мукі. А з гэтага ўжо справа пайшла слішчэй, цяпер жыве як след і гора не мае. Мне, кажа, цяпер толькі разгон давай, ды не затрымлівай, то я, кажа, так пайду ў гору, што і не згледзіш. І пойдзе, бо гэта такі чалавек, які не будзе друшляком зацірку чэрпаць. 17 верасня. Разак трапіў у канфузнае палажэнне, пацеха. Пайшоў да свае красуні, а жонка асачыла ды назіркам. Толькі гэта ён у хату да красуні, аж на тут і жонка ў дзверы бразгае. Мусіў уцячы на гару, а стуль праз нейкае вузенькае вакенца выкінуўся на гарод. Але прыджгаў да хаты раней за жонку, шчэ пасля і на яе сварыўся, як да хаты вярнулася, чаму гэта яна немаведама дзе поўзае. Жонка, мабыць, здагадалася, але жывога доваду не мае, а таму і маўчыць. Мяне, хваліцца Разак, жыўцом не возьмеш. Спрытны хлапец, што і казаць, такі і ў вагні не згарыць. 18 верасня. Сяння нечакана трапіў на нейкую нібы літаратурную зборку. Паліханаў завёў, хадзем, кажа, пазабавіся, часам бывае надта пацешна. Пайшлі, людзей сабралося шмат, тут былі і артысты, і паэты, і музыкі, і аматары, і неаматары. Ну, спявалі, гралі, дэклямавалі, хто што мог, чыталі таксама і свае вершы, як кажуць, сопскага вырабу. Мяне гэта найбольш пацешыла, бо гэтага яшчэ ніколі не чуў. Колькі радкоў з гэных вершаў я нават паспеў занатаваць. Прыкладам, адзін верш пачынаўся так. Скок у будучыню. Засінелі васількамі далі, чорнай п'яўкай уецца на балоце гаць, як нас кіпцюрылі, як нас катавалі, гэтага пяром не апісаць. Аканчаўся верш наступнымі радкамі. Салавейка адспяваў за гаем, срэбны месяц вісне на сасне, ну а мы чакаем і чакаем, можа будзе што, а можа не. Другі паэт-аматар паморшчыўся на верш першага паэты і, страсянуўшы доўгім валоссем, пачаў свой. Нырцаў сусвет. Усё абспявана, ад рэдзькі да выраю, што ж цяпер возьмеш, паэт? Грукну цымбаламі, бразну я ліраю і закілзаю сусвет. І як пачаў кілзаць, як панёс, дык толькі іскры сыпаліся. Урэшце да таго даспяваўся, што не відаць было, ці ўсіх нас трэба аддубасіць, ці яму спусціць порткі ды ўсыпаць так, каб больш ніколі не даваў нырца. Вось гэта, думаў я, паэзія, вось гэта хараство. Што б сказаў Пушкін, каб пачуў такое, а Паліханаву вершы спадабаліся. Добра, кажа, галоўнае бойкія. Не, сучасная паэзія мне не даспадобы.
19 верасня свет мяняецца і людзі мяняюцца. Сяння наглядаў на вуліцы, як два былыя за нешта счапіліся. Насядаюць адзін на аднаго і крычаць: «Гэта вам ужо мінулася, годзе, цяпер новыя парадкі». І аднаму мінулася, і другому мінулася. Цікава, хто з іх мае рацыю, а хто з іх адгуляў. Бо калі абое адгулялі сваё, то чаго цяпер спрачацца? Мабыць, збіраюцца гуляць на новы лад абое. 20 верасня. Што мае пачатак, то мае і канчатак. Маляс выйшаў. У вытворчасць мусіў рушыць сапрэлую муку. Разак і гэтым разам пад'язджаў адносна заказу, але дарма, нічога не выйграў. Пацячэ міма ягонага носу, склаў суполку, вытворчасць і размеркаванне. Сымону не надта спадабалася такая апарацыя. Не ляжыць, кажа, у мяне душа да гэтых суполак. Тут немінуча нехта некага шукае, або ты суполку, або яна цябе. Бо дзе ты цяперашнім светам знойдзеш чалавека, каб ён ротам мух лавіў, падумай. Што праўда, то праўда, але і я не пакуллем падбіты, тым больш, што і супольнікі ў ашуканасцве яшчэ не надта адукаваныя. Дзюрка хоць бы і хацеў, дык не ўмее, а наязноў той ужо зусім тэарэтык. Адзін назоў, што прафесар, а спрыту ніякага. 21 верасня. На фронте дзеецца нешта дзіўнае. Петраград абкружаны, Будзёны абкружаны, а разам з ім абкружаны яшчэ 3 арміі. Суцэльнае акружэнне, а генерал Чыстоў, той яшчэ лепш, трапіў у палон на самай перадавой лініі. Прызнаўся, што не ведаў, дзе фронт, думаў, што да немца далёка, ды сунуўся ў самыя рукі разам і з машынаю. Што ж гэта робіцца, дзе ж нашая магутнасць, і чаму генералы не ведаюць, дзе фронт? Мы доўга дыскутавалі на гэтую тэму, наязноў тае думкі, што пра Чыстова, мабыць, няпраўда, больш для агітацыі пушчана. Але Сымон сцвярджаў, што тут нічога дзіўнага няма. «Усё гэта можа быць», – казаў Сымон. «Калі я яшчэ за царом служыў у войску, то ў нашым батальёне быў адзін палкоўнік, які сам сябе на гауптвахту пасадзіў, даль Бог. Выпусціў загад палкоўніка Яхрэмава заарыштаваць на 3 сутак і падпісаўся палкоўнік Яхрэмаў. Можа, пісар пажартаваў, а можа і сам палкоўнік з п'яных вачэй выдаў такую цыдулку. Мы гэтага не ведаем, але як чыталі загад, слухалі ўсе. Дык то ж было за царом, а цяпер то ўжо дзівіцца няма чаго, якое дрэва, такі і сук. Я не хацеў бы служыць салдатам у такога генерала». 22 верасня. Рыгору пашанцавала, забаронена будавацца, а ў яго на хаце ўжо і нумар блішчыць. Раіліся сяння наконт хатняга абсталявання, ёсць загад, каб здавалі перасцягнутую мэблю. Будзем варочаць ці не, Рыгор тае думкі, што варочаць не трэба. Хто там дакапаецца, ці перасцяганая, ці мазалём нажытая? Сымон таксама не раіць. Пакуль, кажа, гаспадар вернецца, дык і мэбля струхлее. Я, кажа, яшчэ ў 18 годзе ў такі ж самы спосаб прыдбаў бочку. То гаспадара і дагэтуль няма, а бочка яшчэ трывалая. Пастанавілі не варочаць і адзін аднаго не выдаваць. 23 верасня. Хутка пойдзе трамвай, Загражэмбіцкі надта цешыцца, ці гэта сур'ёзна, пытае, ці так сабе пішуць. Добра было б, каб на сур'ёзна, бо на данным этапе транспарт вырашае ўсё. І праўда, калі штодня даваць рэйсам ад Сураскага да Камароўскага ды назад, то без тэхнікі не пасігаеш. Добра, калі з сахарынаю, а калі дрожжы ці ёміна якая, тут нехаця тэхніку вітаць будзеш. 24 верасня. Меў выпадак бліжэй прыгледзецца да заходняе сілы, пра якую хваліўся авечка. Сустрэлі ў арыентацкага, запраўды дзяцюкі нішто сабе, гладкія, ёмкія. Відаць, што гадаваліся не на дрэнных харчах. Але асабліва страшнога нічога няма, ведама, канкурэнцыя будзе, бо ў шмат каго з іх рукі даўжэй за бацькавы.
Адзін з іх мне нават спадабаўся. Мы з ім мелі цікавую гутарку на розныя гаспадарскія тэмы. Відаць, чалавек добра арыентуецца ў кан'юнктуры цэнаў і рынкаў. А наконт машыны, скончыў паважаны Пралазевіч нашую размову, то вы не клапаціцеся, мы гэта ўраз абсталюем. Транспартныя сродкі будуць. Добра, з такою сілаю яшчэ жыць можна. Праўда, іншыя прадстаўнікі гэтыя заходнія моцы не паказалі такое жыццяздольнасці. Яны таксама, як шчыры, больш гаваруны, чымся дзейнікі. Усё крычаць «трэба», «гэта трэба», «гэта трэба», а гэта не трэба. Яно і лепей. Пакуль тэарэтык дыскутуе, то спраўны на практыцы смела можа павыварочваць яму ўсе кішэні. 25 верасня свет стаў дыба, у ангельскіх цэрквах наігрываюць інтэрнацыянал, а жыды патрабуюць свае арміі жыдоўскае дзяржавы ў Палестыне. Сымон кажа, што нічога з гэтага не будзе. Калі ўжо, кажа, і збярэцца жыдоўскае войска, то я, хоць і не бравы ваяка, а пайду адзін супроць усёй іхнай арміі. Абы толькі кала добрага ў рукі, ведаю я гэтых ваякаў. Калі яшчэ за Мікалаем у войску служыў, то быў у нашай роце адзін жыдок, за барабаншчыка хадзіў. Дык вось, як пойдзем, бывала, на стрэльбішча, ды як пачнем з гарматаў бухаць, то яго адразу бы трасца на зямлю кідае. Барабанам накрыецца і енчыць. Вой, крычыць, калі яшчэ адзін раз, то мяне ўжо не будзе. Вой! А ты кажаш, армія. З такою арміяй толькі хіба курэй душыць. Сымон штосьці адмоўна ставіцца да жыдоўскай ваяўнічасці, а мне здаецца, што калі і зайца пачаць біць, то і ён будзе запалкі паліць. 26 верасня. І смех і грэх. Сёння да Мар'і Іванаўны заскочыла нейкая верхаласка, ейная прыяцелька. Вітай, кажа, з абноўкаю. І круць-верць па хаце ў новай сукенцы. Глядзі, які фасон цудоўны. Вось тут паперадку Сталін на клубок Молатаў і Калінін, а пазаду Кагановіча пусціла. З 4 палотнішчаў, а матэрыял, не, ты толькі глянь, мроя, а не матэрыял. Што б вы думалі, гэта фарсуха наскочыла недзе на партрэты былых правадыроў, і як цяпер яны без ужытку, а матэрыял каштоўны, то і скамбінавала, абліччы іхныя змыла, а з палатна змайстравала сукню. А што, я кажа, мела рабіць, калі ўсё пагарэла і ўсё расхапалі, а засталіся толькі правадыры? Смех, кажу, і грэх, а баба ўсё ж без розуму. Хоць бы маўчала, а яна скрозь звоніць. Глядзі, каб за гэтыя справы яшчэ пад твайго Кагановіча не ўсыпалі, бо яшчэ невядома, чым усё гэта скончыцца. А Мар'я Іванаўна страшэнна абурылася і з гэтаю прыяцелькай пасварылася на смерць. Ейнае кволае сэрца не магло сцярпець такое знявагі, хоць і былых, а ўсё ж правадыроў. 27 верасня. Прыемныя навіны з культурнага фронту. Неўзабаве адчыняецца гарадскі тэатр. Усё гэта добра, але ёсць сур'ёзная затрымка, не стаець адзення. Неарганізаваныя масы расцярушылі не толькі ўсю тэатральную рэквізіту, але парасцягалі і вопратку, меркавалі адыграць Аўгена Анегіна, але на 2 артыстых знайшліся толькі адны штаны, ды і тыя ні ў 2, ні ў 1,5. А як на грэх, то і артысты знайшліся, адзін маленькі, а другі, што вярста. Калі прымяралі порткі, то чысты смех, аднаму па калені, а другому па пяты. Як развяжуць гэтую праблему, не ведаю, бо які ж Аўген без белых штаноў. А ягоныя порткі, мабыць, ужо даўно перакроены на станік, а мо і на анучы пайшлі. 28 верасня. Круглоў аканфузіўся ўшчэнт, мышы вытурылі яго з складу за год зярна. Такую сілу іх развёў, што давялося ўцякаць самому. Я, кажа, не вінаваты, што ўвесь парашок згарэў, а я ўмею толькі парашком змагацца. Цяпер шкадуе, што трохі не дацягнуў. Калі б яшчэ, кажа, хоць пудоў 10, то праграму змагання з мышамі можна было б уважаць за выкананую. Чалавеку не пашанцавала. 29 верасня.
Наязноў ходзіць як хмара, прачытаў адозву, у якой гаворыцца, што беларусы будуць жыць без расейска-азіяцка-бальшавіцкага ўціску і чужанацыянальнага панавання. Сэрца, кажа, баліць, калі чытаеш такія рэчы. Хіба тутэйшыя не такія рускія, як і мы? А гэта ж проста пра нас і сказана, чужанацыянальныя. Дзівак, пра што непакоіцца, а зрэшты, хто яго ведае, можа і мяне залічаць у чужанацыянальныя. Трэба на ўсякі выпадак забяспечыць сябе ад магчымае фармулёўкі. 30 верасня пачынаю беларусізавацца, купіў беларускі правапіс нейкага Трашкевіча. 2 рублі не грошы, а ў спрытных руках ды з галавою яго можна абярнуць у капітал. Але наязнову пра гэта ні гуку, бо ён можа зрабіць з гэтага вывады. 1 кастрычніка Дзюрка і ягоны швагра згубілі пашпарты. Дзіўная рэч, што абое разам, тут штосьці падазронае, трэба разнюхаць, можа ёсць рацыя і мне згубіць. 2 кастрычніка Фэцкі ўжо вылез з інтэгральнай блытаніны і дакладна вылічыў, калі скончыцца вайна, але трымае ў сакрэце. Каб чалавек быў з галавою, то і на гэтай справе мог бы нядрэнна зарабіць. Ці не купіць мне ягоны сакрэт, трэба зрабіць спробу. Двадцать 7 кастрычніка блізу месяца я не разгортваў гэтых мёртвых балонак, якім даручаў сваю жывую душу. Не да мёртвых балонак было, калі сам ледзь жывы астаўся. А хто вінаваты? Паліханаў, які запрасіў на сямейную вячорку, жонка, якая пабаялася ў поцімках да хаты ісці, ці я сам, што лішне чарку перакуліў. Усе пакрысе, а калі ўсе, то знацца ніхто, апрача злодзея. Але каб яго вінаваціць, трэба знайсці, а як знойдзеш? 2 хутры, 3 гарнітуры, 2 жаноцкія палітоны, мяшок цукру, невядомая колькасць хусця, скрыня махоркі, бідон тлушчу, мяшок рысу і шмат-шмат дробных рэчаў зніклі без следу. Так здарылася катастрофа. Назаўтра я па нас прывёў варажбітку. Яна, кажа, табе ўсё выкладзе, як на далані. Варажбітка гадала на карты, пушчала нейкі парашок на ваду, таўкла яйка ў хусцінцы і нарэшце выклала. Злодзеяў было 3, 1 рыжы, другі чарнявы, 3 касавокі. А пакрадзенае трэба шукаць тут, паблізу, далёка не пайшло. Як на талерцы, а тым часам, калі пайшла, то з ёю пайшоў і жаночы гадзіннік. Вось і знайшоўся злодзей, а Дзюрка яшчэ і аблаяў яе. Гэта, кажа, дармо, што сцягнула. У іх языкі доўгія, але затое і рукі даўгія, сачыць трэба, а праўду выкладзе. Хадзіў я і на рынак па сляпой кнізе варажыць. Але варажбітка, таксама сляпая, мабыць, узяла мяне за вайскоўца і намалола, што быццам я нядаўна з-за кроплі крыві ледзь не згубіў свайго маладога жыцця. Але што неўзабаве, не пазней, як праз месяц, я зноў вярнуся пад роднае скрыло, якое мяне абагрэе, як прамень сонца. Толькі 20 рублёў збяёдаў. Рыгор параіў звярнуцца да службы парадку. Добра, скажам, звярнуўся б, але які толк? Знайсці, кажа Рыгор, не знойдуць, а так, для ачышчэння грамадскага сумлення. Дзякую, каб мяне ўшчэнт пачысцілі, тады яшчэ іншая рэч, а то яшчэ нейкія крошкі пазасыпаліся. А тут могуць так пачысціць, што не толькі сумлення, нічога не застанецца. Горш за ўсё, што спачування ні ад кога не бачыў, усе толькі раюць, а Сымон той проста смяецца. Рабуй нарабаванае, ды рагоча, а чаго рагатаць? Не па-суседску, Сымон, кажу, тут плакаць трэба, а не рагатаць. Дармо, кажа, на гэтым дзеці будуць. Чалавек толькі сам сябе не перажыве, а так усё здолее. Калі я быў у Трэсце, то ў нас адзін скарбнік усю скарбонку вытрас сабе ў партфелю, 20 000 на трос. Але не паспеў бядак да хаты дайсці, як дарогою ў яго перакралі гэтыя 1000. Думаеш, павесіўся, а не божа барані, праз год ужо ў другім Трэсце краў. Так вось і тут.
Недарэчнае параўнанне, але ён мае рацыю, што чалавек усё перажыве. Перажыў і я гэтую катастрофу. 28 кастрычніка дзеля свайго калецтва 3 дні не чытаў газетаў, а Рыгор казаў, што шмат было цікавага. Пісалі, што вораг ужо зламаны, арміі Цімашэнкавыя знішчаныя, ён сам звольнены, а Будённы ўжо на Лубянцы вусамі шаволіць. Даскакаўся брацішка наш Будённы на кані сваім. Сёння сам прачытаў, праўда, усё гэта ёсць, але наязноў штось песімістычна ставіцца да ваенных падзеяў. За летам яшчэ зіма будзе, а там ізноў лета, хто яго, кажа, ведае. Хітры чалавек гэты наязноў, ніколі не дакапаешся, што ён думае, але з нейкімі крыніцамі ён звязаны, гэта, напэўна, дакапаюся. 29 кастрычніка Хамовіч, ёсць такі музыка на нашай вуліцы, пайшоў рэгістраваць духовую аркестру, бо ёсць загад, каб грамадзяне рэгістравалі музычныя інструменты, якія ім не належалі, мы яму не раілі. Дзівак казалі, хто яго ведае, што гэтыя трубкі не твае, а ён іх вайною падхапіў недзе поўнаю капэляю. Не, я хачу ўсё паводле формы, бо маю класычныя канцэрты выдаваць, вось толькі барабана не стае. І за што толькі людзі не хапаюцца. 30 кастрычніка Хто я такі? Дзіўна, такога пытання я сабе яшчэ ніколі не ставіў. А сяння ў арыентацкага адзін нейкі тып, клічуць яго Юрэц Бладук, прычапіўся да мяне. Хто вы такі, пытаецца. Як хто? Чалавек? Чалавек? Гэта на сяння ніяк не гучыць. Мы ўсе людзі, і чалавек на сяння дрэнь, пустое месца, словам, міт і больш нічога. Але ж выбачайце. Нічога не выбачу, я ў вас пытаюся, хто вы паводле нацыі. Дзівак, а што мне да нацыі? Ну, сяння я, скажам, беларус. А заўтра? Скуль жа я ведаю, што заўтра будзе? Я не прарок, я дыялектык. Ах так? То вы крычыць балота, вы гніллё, вы непатрэбны для нас тып, вы? І панёс, я ўжо ўзяўся быў за шапку, каб уцякаць, але арыентацкі заспакоіў. Плюй, кажа, ён толькі гаворыць, а зрабіць нічога не можа. У іхнай хэўры ўсе такія, але народ спакойны. Усё ж мяне гэта не заспакоіла. Калі пачынаюць ставіць такія пытанні, то недзе нешта ёсць, мабыць, я штосьці прагледзеў. 1 лістапада усе рынуліся браць патэнты, хто на піўніцу, хто на шаўца, хто на дробны гандаль. Раілі і мне не зацягваць справы, але яшчэ не наважыў, на якую спецыяльнасць падацца. А ці табе не ўсё роўна, кажа Сымон. На сёння або паперка, бяры хоць на музычнага майстра, а пасля ўжо расчаўпёмся, хто ты ёсць. А швагра апанаса дзюркі, дык той выбраў патэнт і нават шыльду павесіў. На белай габлявадай дошцы нарысаваў дзёгцем: раблю сталы, шафы, крыжы, труну ды іншую мэблю, а таксама прыймаю розныя заказы, Мікіта Гузак. А ніжэй дробнымі літарамі напісаў: тут купляем цвікі негарэлыя. Але дарма, заказаў ніхто не нясе, і шыльда ў яго целяпаецца так, для собскага задавальнення. Такое ж палажэнне і ў іншых патэнтшчыкаў, мабыць, таму што наш куток глухі, далёка ад цэнтралі. Другога лістапада быў дыспут пра вайну, сёння зноў усёй парафіяй чыталі газету. Ужо нямецкае войска ўвайшло ў Крым, прасякнула ў цэнтр данецкага басейну і наблізілася да Масквы. Сымон пра гэта сказаў, што яго Донбас не цікавіць. Мне вугалля не трэба, я дроў на запасе, дзякаваць Богу. А вось што Крым агортваюць, гэта добра, бо колькі там дармаедаў пуза на сонцы грэла ды ў вадзе паласкалася, колькі хлеба марнатравілі, не давядзі Бог. На гэтыя словы абурыўся наязноў. Вы, даражэнькі, не тое кажаце, не адны там дармаеды, былі і трудзяшчыя. А я, узняўся Сымон, не трудзяшчы?
А ці паласкаў я хоць што-колечы ў ганай цёплай вадзе, а? Што вы на гэта, пан прафесар? Наязноў на гэта нічога не адказаў, і дыспут зноў набыў канкрэтныя формы. Дзюрка разважыў, што калі на фронте так справа стаіць, то хутка і вайна скончыцца. З ім шмат хто згадзіўся і ўжо пачалі падлічваць калі, але Сымон зноў адцягнуў увагу ўсіх у іншы бок. Цяпер, кажа, нельга варажыць, калі скончыцца вайна, бо якая ж гэта вайна, вось даўней ваявалі. Чытаў я недзе, як старабытныя цары біліся. Выйдуць гэта варагі ў чыстае поле, стане адно войска супраць другога і пачалі. У вашага начальніка, кажуць адны, маці кульгавая, а ў вашага, кажуць другія, дзед быў на адно вока крывы, а вы вяроўкаю хлеб кроіце, а ў вас дзеўкі ўсе рабыя. 4 лістапада суполка вытворчасць і размеркаванне лопнула. Дзюрка злавіў наязнога на жывой справе, як той цадзіў супольны пяршак у сваю бутэлечку з-пад парфумы ТЖ «Чырвоная ружа», а панас так здзівіўся, што ледзь не пашкодзіў бутлю з самагонам аб наязнову галаву. Каб не пяршак, казаў, даль бог, нешта покнула б, ці бутля, ці ягоны чэрап, першаку пашкадаваў. І хто б мог спадзявацца, што наязноў здольны на такія ўчынкі, такая адукаваная, разумная асоба, а Сымон здаволены. Я табе казаў, што тут зладзейства не мінеш, у суполцы хоць святы і той красці будзе, такая ўжо ўрода ўсіх гэтых суполак, каб з іх цягнуць. Асноўны капітал і прадукцыю падзялілі паміж былымі сябрамі ў роўных часцінах, а інвентар пусцілі на жэрабя, змеявік усё ж застаўся ў мяне. 5 лістапада на гаспадарска-палітычным адцінку нейкая актывізацыя. Кіндзюк Банадысь зрабіў на захад ажно 3 рэйсы, арыентацкі 2. Туды машыну, назад машыну, нешта адвозяць, нешта прывозяць. Рыхтуюцца ў падарожжа і іншыя прадстаўнікі, а Вечка гаворыць, што ўлагоджваюць грамадскія справы, магчыма. А тым часам заўважаецца ажыўленне і на мясцовым рынку. Дрожджы ўскочылі ў цане, з'явілася сахарына, некім выкінутая на рынак, вялікія партыі гордзенскай махоркі. Загржымбіцкі, як шалёны, гайсае ад рынку да рынку, ажыўленне відавочнае. 6 лістапада Разак паперадзіў, купіў Фэцкага сакрэт пра канец вайны і ўсе ягоныя, як ён казаў, аўтарскія правы. Ну, ад гэтага нічога не даведаешся, усё толькі прыглядаемся, што ён пачне рабіць. Сымонісе ўдалося прасачыць, як сяння раніцою з яськавага двара вывозілі нечага цэлы воз. Ці на схоў, ці на продаж не дагледзела. Гэтая навіна ўзрушыла ўсю вуліцу. Дзюрка ўжо з усімі раіўся, што рабіць з цвікамі, ці хутчэй збываць, ці хаваць у яму. Але што можна параіць, калі самі ўсе, як у поцемках, за разаком устаноўлены ўзмоцнены нагляд. 7 лістапада пацеха, з маімі знаёмымі беларусамі здарылася аварыя. Хацелі яны ў нейкі аддзел прапхнуць свайго чалавека, але выйшла асечка. Другі іхны, таксама беларус, ткнуў на гэтае месца якогось свайго знаёмага палячка. Колькі не крычэлі, колькі рукамі не махалі, дарэмна. Палячок неяк вельмі хутка ўкараніўся, і яго ўжо не выдзерыш цэлай грамадой. Спрытны чалавек асечкі не зробіць. 8 лістапада іншага чалавека дык і гора не навучыць. Сяння сустрэў гэнага дзівака, прозвішча не ведаю, але, мабыць, так яно і будзе, што нам вайною на складах назаляўся. Я навіть здзівіўся, што ён шчэ жывы, худы, абшастаны, а жывот падцягнула пад самыя рэбры. Цяпер недзе за настаўніка працуе. Вы, кажу яму, даражэнькі, хоць і настаўнік, а памылку ўрэзалі. Уздыхнуў, але на словах не прызнаецца. Я, кажа, не шкадую, але жонка насядае, штодня пілуе. А што я магу рабіць, калі маё пераконанне не дазваляе рабаваць? Запраўды, дзівак, пераконанні.
Іх, браток, у гаршчок не ўсыплеш, навар не той. Праўду кажуць, што гарбатага магіла паправіць. 9 лістапада. Круглова не задавальняе сітуацыя на сучасным рынку. На рынках, скардзіўся, пануе страшэнны хаос. На чэрвеньскім за картовы пінжак далі лапатку бараніны і 5 кілё мукі, а на камароўцы такі самы пінжак ідзе за 2 лапаткі. Такая кан'юнктура, сцвярджае, не заахвочвае да развіцця прыватнага капіталу і не спрыяе цэнтралізацыі мясцовага капіталу. У сувязі з гэтым ён наважыў падаць да ўправы распрацаваную ім шкалу сталых цэнаў на зацверджанне. Рыгор не раіў падаваць такую цыдулку, бо што да цэнаў, казаў ён, то на гэны конт яшчэ не спушчана ніякіх дырэктываў, і пытанне тым часам вісне ў паветры. Сымон даў больш практычную параду. Ты, кажа, сяння на рынак выкідай ватоўкі і душагрэйкі, бо цяпер на іх самы сезон. А картовыя пінжакі і нагавіцы прытрымай да вясны, увесну пойдуць як вада, і цэны тады будзеш сам дыктаваць. Гандляваць, браток, трэба умеючы. Бальшавікі 20 год крычэлі «вучыцеся гандляваць» і то не навучыліся, а ты хочаш за 1 год усіх пераплюнуць. Гэта супакоіла Круглова. 10 лістапада. Пакуль што выбраў патэнт на майстру музычных інструментаў. Чаму, я і сам не ведаю. У Рыгора ўзяў паламаную гітару, павесіў на цвік, купіў французскі ключ і малаточак. Такім парадкам майстроўня абсталявана цалкам. А заказчыкі мне не патрэбныя, я тым часам і без іх пражыву. 11 лістапада. Яшчэ раз пераканаўся, што культура непатрэбная рэч. Язэп Супрынайц працуе недзе каля ўправы, зацягнуў сваю сталоўку на полудзень. Хадзем, кажа, у мяне лішнія талёны ёсць, паглядзіш, як мы харчуемся. Пайшлі, далі на пачатак буракоў на талерцы, а пасля каму курыцы кавалак, каму рыбіну на выбар. Пасёрбалі гэта мы буракоў, а тады ўзяліся рыбіну калупаць. Хто дзіраўлянай лыжкай, а хто пальцамі, бо відэльцаў не далі. Толькі гэта я дакалупаўся да хрыбеціны, як пры суседнім стале падняўся вэрхал. Якісь хлапец, чыста апрануты, запатрабаваў, каб яму далі відэлец. Які гэта, крычыць, парадак? Есці рыбу карасям мне далі дзіраўляную лыжку. Я, можа, да заходнееўрапейскай культуры далучыўся, а вы што падсунулі? Хамства! Але афіцыянтка, да якой адрасаваўся гэты хлапец, відаць, была моцнага марксісцкага ўзгадавання. Яна нават і не зірнула ў ягоны бок, бразнула лыжкамі аб стол і толькі мімаходзь кінула: «Нічаго, жраць захочаш, дык зжарэш». Чалавека, які паспеў далучыцца да Еўропы, супакоіў ягоны сусед. Дарэмна даражэнькі порах траціце, відэльцаў не дадуць, бо іх няма. А вы лепш так рабіце, як я, з сабой прыносьце ўвесь інвентар. Другі сусед таксама параіў: «А то можаце яшчэ і так зрабіць, як мы робім. Узяць карася рыбіну да хаты і ўжо там яе, падлу, раскалупаць па-культурнаму з дапамогаю відэльца». Не паспеў усцішыцца еўрапеец, як на другім канцы сталоўкі ўзняла лямант мясцовая кабеціна. Дзе крычыць навар ад курыцы? Чаму крычыць курыца вараная, а буракі тым часам нішчымныя? Хто схлёбвае навар? Тут і ўсе агледзеліся. Праўда, буракі абсалют посныя, а курыца тым часам недзе варылася. То дзе ж падзеўся курыны навар? Народ пачаў хвалявацца. Больш актыўныя рынуліся да загадчыка, але той, як заўсяды бывае ў такіх выпадках, недзе знік. Рушылі на кухню да галоўнае кухаркі. «Ты што, крычаць, зараза, без навару даеш? Дзе навар ад твае курыцы?» Наперад высунуўся кухар, ейны памагач. «Яшчэ не наварыў, рагоча, таму і навару няма». Сунуліся да яго бліжэй, але кухар, здаравенны дзяцюк з бліскучым чырвоным тварам, падхапіў нейкі велічэзны залезны палонік. «Асадзі, кажа, бо як дакрануся да каторага гэтым начыннем, адразу звару. Вось вам і навар будзе». Актывісты асадзілі, тут пасмялела кухарка. «Што я, кажа, размеркавальнік які ці што?
Вы чаго приліплі? Нашая справа дробная, нам што даюць, то і кідаем у кацёл. Нам хоць і ката падсунь, падтрымаў кухар. Мы і таго шурханём, мы, кажа, ўсё роўна з вашага катла не ямо. Гэтыя цвярозыя словы супакоілі народ. Запраўды, кажуць, кухары маюць рацыю, ім што не дай, усё закалботяць. І зноў жа не ад усякай курыцы навар будзе. Актывістыя разышліся. Калі мы ўжо даколупалі рыбіну і меліся адыходзіць, ля парогу, дзе стаяла бочка з півам, пачалі адыгрываць новы нумар. Цяпер кон павёў нейкі мастак. Давай, загадчыка, бясчынства! Гэтым разам з'явіўся і загадчык. Вы што, пытаецца грамадзянін, у сталоўку прыйшлі бузу церці ці сваю порцыю з'есці, аб чым лямант? Тут мастак вельмі вобразна і маляўніча пачаў выкладаць, што ў сталоўцы няма парадку, што ён стаў пры хвасце 20-м, а як дайшоў да бочкі, то ўсё піва па блату выпілі. А мне, крычыць, у конаўку засіпела адна пена. Чаму так, калі я мастак і хачу конаўку піва? Загадчык зноў жа досыць талкова растлумачыў, што назіранне за правільным ходам чарады справа самых трудзяшчых спажыўцоў, а ягоная адказная справа забеспячэнне паводле формы. Тут і народ падтрымаў загадчыка ды насеўся на мастака. Слушна, які ён мастак, калі не здатны без чаргі піва сербануць? Дрэнь ты, кажуць, а не мастак. А яшчэ і культурны, пінская варона. Збянтэжаны мастак сігануў з сталоўкі, відаць, пабег з скаргаю да вышэйшых інстанцыяў. Следам выйшлі і мы. Ну як, пытаецца супрынайц, спадабалася табе, як харчы? Што ж, кажу, харч, дармо, ведама, на такіх харчох жыць будзеш, але... Ну а сталоўка таксама акурат ранейшае грамадскае харчаванне, і людзі тыя, і парадкі тыя. Адно, кажу, добра, вясёла быў цырку. Калі мы развіталіся і я пайшоў да хаты, то праз усю дарогу думаў пра культуру. Сянешняе назіранне ў сталоўцы мне давялі, што культура зусім лішняя нагрузка, бо без яе шмат весялей. 12 лістапада. Зноў пішуць, хутка пойдуць трамваі. Цікавая рэч чалавечая натура. Як прачытаў першы раз, паверыў, прачытаў другі раз, ужо вера ўдвая паменшылася. А што будзе, як трэці раз прачытаю? 13 лістапада. Нагляд устанавіў, што разак шукае пакупніка на крамніну. Сяння прасачылі, што з ягонага двара зноў выехала хурманка. Цяпер няма сумліву, Яська збывае лішкі, на нашай вуліцы агульны спалох, што рабіць з лішкамі. 14 лістапада. Ад сацыялізму да спірытызму адзін крок. Учора я ў гэтым сам пераканаўся. Наязноў прычапіўся, каб пайсці з ім да нейкай Ніны Васильевны, што спірытычныя сеансы выдае. Хоць ты, кажа, ні ў якае таямніцтва не верыш, але ў Ніны Васильевны твой нігілізм разляціцца ў друзачкі. Пайшлі, дарогаю наязноў апавядаў, хто такая Ніна Васильевна. За бальшавікамі яна лічылася недзе па асветніцкай лініі, выступала на ўсіх сходах і ўсё крычэла: камунізм, сацыялізм, мы бальшавікі. А была яна беспартыйнай бальшавічкай, мужык жа ейны быў партейны бальшавік. Цяпер ён у ролі бравага камісара недзе люта змагаецца на ўсіх франтох, ну а бабе, натуральна, карціць даведацца, ці хутка ён вернецца дзеля пакаёвага змагання. Вось яна і рынулася да спірытызму, каб хоць дух які дарадзіў ёй у гэтай самотнай справе. Мы прыйшлі якраз у пару, выклікалі духа Аляксея, але дух нешта зацяло, ён чамусьці не адгукаўся на выклік. Ці то ён дзе па малой справе адхінуўся, ці можа яму кумпанія не спадабалася. Бо кумпанія, трэба сказаць, была несамавітая. Сама Ніна Васильевна асоба ўжо ладна пацёртая. Ейная прыяцелька, нейкая абскубаная істота, адзін былы камуніст з абвіслым чэравам і яшчэ нейкі стары хрэн. Калі не лічыць мяне і наязнова, дык зусім зразумела, што ад такой кумпаніі, які хочаш дух, нос адверне.
З гэтае, мабыць, прычыны і другі, і трэці дух не адгукаліся. Нарэшце выклікалі нейкага духа Макса. Той, праўда, адразу пачаў круціць сподачкам. На пачатку ён настукаў, што мужык Ніны Васильевны вернецца праз 2 тыдні сам, без ейных клопатаў. Пасля адказаў, што вайна скончыцца праз 3 тыдні. А якая ж улада будзе, запыталіся ў яго ўсе. Наша ці не? Ты, дух, скажы толькі адно слова, так ці не? І дух адказаў так. Тут жанкі запляскалі ў далоні, а былы камуніст пагладзіў сваё чэрава. Я, ведама, не даў гэтаму веры, але на ўсялякі выпадак занатаваў у дзённіку: вайна скончыцца 3 снежня. Калі варочаліся з наязновым да хаты, то я спытаўся, ці можна гэта з навуковага гледзішча пагадзіць такія 2 рэчы, як марксізм і спірытызм. Ён адказаў, што калі ўжыць дыялектычны метад, дык безумоўна можна пагадзіць якія хочаш рэчы. Хоць ён і прафесар, але тут, як мне здаецца, збрахаў. 17 лістапада. Назіранні аперацыя ў Разака пакуль што не далі ніякіх станоўкіх вынікаў. Зноў вывезены машына мэблі і воз мяхоў. Што ў мяхох не ўстаноўлена. 19 лістапада. А ў беларусаў няма адзінага фронту. Сяння чытаў у газеце пра заходнікаў і ўсходнікаў. Вынікае, што яны паміж собку не зусім у згодзе. У чым разыходжанні, я з артыкулу так нічога і не зразумеў, але разыходжанні ёсць. Трэ будзе даведацца пра гэта ў арыентацкага. 25 лістапада. Меў сустрэчу з прадстаўніком аграрыяў. Да рыгора прышкандыбала аж з-пад чэрвеня ягоная цётка. Ну, ведама, мы ўсе сабраліся да рыгора, бо кажнаму цікава даведацца, што на свеце дзеецца. Сядзімо і слухаем, як цётка лепартуе. «А дзетачкі мае», — казала яна, — «не бачыла я гораду 2 гады, каб яго і век не бачыць. Ледзь не здурэла, прывезлі гэта мяне тыя хлопцы, што на тракце пасадзілі ў машыну, ды сунулі прост у руіны. Ну, кажуць, цётка, табе направа, а нам налева, дыбай да свайго рыгора». Сказалі гэтак і паехалі, а я стаю як дурная. Зірнула направа — пустка, зірнула налева — пустка, зірнула спераду — дзірка, а гораду няма. Села гэта я на каменне, ды і плачу, аж на тут нейкі добры чалавек трапіўся. Чаго, кажа цётка, вільгаць пушчаеш, паводле якога здарэння? Ну, я яму і выклала як след, ехала, маўляў, у Менск да рыгора, а трапіла сама не ведаю куды. Дык, кажа, гэта ж і ёсць Менск, а сядзіш ты, цётка, на самай ляхаўцы. І скіраваў мяне дзякаваць куды трэба. Мы ўсе надта смяяліся, як гэта цётка гораду не пазнала, але Сымон давёў, што такія здарэнні могуць быць. Гэта казаў не дзіва, што цётка гораду не пазнала. Мой прыяцель Юрэц Бладук, дык той аднойчы хаты роднае не пазнаў, а і выпіўшы быў не надта. Прыйшоў гэта ён аднойчы ўвечары да хаты і пытае: «А венікі свежыя ё?» І пачаў распранацца. Скінуў гэта ён, выбачайце, ўсё і палез на сцяну з гальнём, які яму добры сынок падсунуў. Ну, кажа, і папаруся сяння. Ускочыла жонка ў хату, а ён, выбачайце, зусім голы лезе на сцяну, ды гальнём сябе па бакох хвошча. «Паддавай!» — крычыць пары. Дзецям, ведама, пацеха, а жонка абурылася. «Ты гэта што, звар'яцеў, сорам згубіў?» А ён сваё. «Дырэктар!» — крычыць. «Давай сюды дырэктара, гэта што за непарадкі? Чаму крычыць бабы ў мужчынскай лазні?» Ледзь яго ўгаманілі, што гэта не лазня, а свая хата. Дык вось якія здарэнні бываюць, а гораду не пазнаць — гэта глупства, заўсёды можна. Пакуль мы слухалі апавяданне Сымона, Згржабіцкі меў інтэрв'ю з чэрвеньскай цёткай у пытанні тамтэйшых коштаў. Выявілася, што яйкі 30, сала 40, а попыт ёсць на дрожджы і соль. 29 лістапада. Нешта недзе дзеецца, а што невядома. І чуткі пайшлі нейкія надта сакрэтныя.
Рыгорова жонка прысягалася, што сама на рынку чула, як казалі пра 3 самалёты і 1 бомбу. Дзюркаў знаёмы пад сакрэтам паведаміў, што на фронте заламаліся, але хто яшчэ не даведаўся. Аднак казаў, трэба чакаць вялікіх падзеяў. Наязноў таксама ходзіць вельмі таямніча і нічога не гаворыць. Відаць, нешта і ён чуў. Каб мяне гэта надта турбавала, дык не, але ўсё ж цікава ведаць, з якога боку вецер дзьме. 2 снежня апанас Дзюрка набыў капялюш. Годзе, казаў, у носе калупаць, пара і з новай Еўропай вітацца. Праўда, капялюш несамавіты, нібы стары грыб сядзіць на ім, але Дзюрка надта ганарыцца. Цяпер я смела, кажа, магу да Еўропы далучацца, і ніхто мяне не затрымае. А ізноў жа, кажа, годзе нам памыі на галаву лілі, пара і рот разявіць. А Сымону не падабаецца такое пераабсталяванне Дзюркі. Ат, кажа, дармо, хоць ты і пад капелюшом ходзіш, а ўсё роўна дурань. Хіба твая галава пад капялюх выструганая, ёю палі забіваць, і то вялікі гонар. Сымон, ведама, як кансерватар, уважае, што на ўсякую галаву павінна быць свая покрыўка. 5 снежня. Ёсць подлыя людзі на свеце. Сяння з'явіўся Хамовіч, той, што цэлую капелю захапіў, і прынёс рапараваць нейкую басетлю. Вы ж, кажа, шаноўны музычны майстра, патэнту выбралі. Дык будьце ласкавы, адрамантуйце гэты музычны струмант, прашу. І нагою шмаргануў зараза. Хіба ён не ведае, што з мяне такі ж музычны майстра, як з цеста куля. Я яго, ведама, пагнаў з ягонай басетляй, а ён пагражаў данесці, што я не музычны майстра, а сімулянты, і данясе, такая паскуда гэта зробіць. А данясе могуць быць непрыемнасці, трэба не іначай ліквідаваць прадпрыемства ды мяняць кірунак. 7 снежня Загражэмбіцкі ў выніку нядаўняй размовы з чэрвеньскай цёткаю набыў каня і тэрмінова скіраваўся ў чэрвеньшчыну. 10 снежня хадзіў у ўправу, там сустрэў былых актывістых, разам за бальшавікамі працавалі. Нічога і цяпер не крэкчуць, адзін у ўправе на ржаным месцы, другі недзе на базе, а трэці так, каля базы. Дармо не прападуць. Як жывяце, пытаюся. Ды так, кажуць, нічагуткі, пракідаемся патрошкі, а вы? А што я, ім пракідвацца добра, калі яны на службе, а мне, саматужніку з патэнтам. Тут, як не пракідвайся, а Хамовіч цябе ўраз расшыфруе. Не, трэба нешта рабіць. 14 снежня Фэцкі кінуў голую тэорыю і перакінуўся на практычную матэматыку. Цяпер лічыць, што гэта, скажам, было б, каб у Менску наладаваў машыну дрожжаў, шугануў іх у заходнюю, а там абмяняў бы на сала, яго ў Менск, і тут бы рэалізаваў гэтае сала на вольным рынку на грашовыя знакі. Як бы гэта ўсё выглядала? Папярэдняе інтэграванне дае нешта такое жудаснае, што нават на звыклай да лікаў лысіні Фэцкага валасы дуба сталі. Фэцкі лічыць на 2 варыянты аперацыяў. Адзін, калі дрожжы на рынку і машына чужая, другі, калі машына службовая і дрожжы службовыя. У апошнім выпадку выходзяць такія астранамічныя лікі, што калі б аб іх прачуў Загражэмбіцкі, дык у бедака ад перапуду раптам аслабеў жывот. 18 снежня вайна скрышыла ўсе спецыяльнасці, Круглоў і той занядбаў сваю мышыную спецыяльнасць ды скіраваўся на купца. Праўда, ён больш прадае, чымся купляе, але гэта не шкодзіць яму мець пэўную, як ён кажа, дывідэнту. Учора меў ад нейкай аперацыі такі гэшэфт, што ад лікаў млосна робіцца. Каб гэта, казаў ён, на мірную пару такая дывідэнда, дык жонку сваю ўшыў бы ў каракулі ды ў саболі, а сам бы малясаўку смактаў з залатое конаўкі. Вось тут і кажы пра адукацыю. Не тавука, мышыны спецыялісты, а галава міністэрская. 20 снежня
А ўсё ж у паветры нечым пахне, бо Мар'я Івановна і тая змяніла тон. Сяння ў яе заспеў нейкага невядомага з падазроным абліччам. Казала, што гэта ейны знаёмы шофер, нават далёкі родзіч. Прывіталася са мной надта скупа, як і з чужым, і трымаецца неяк больш бадзёра і незалежна. «Сядайце», кажа, таварыш Чужанінаў. Цікава, учора быў Ванечка, а сяння таварыш Чужанінаў. Не, тут штосьці не так, ці тут гэты шофер прычынаю, ці то іншыя справы больш сакрэтныя. У каждым разе трэба даведацца, які тут вецер пад бабін хвост дзьме. «21 снежня купляў цацкі на ёлку. Дзіўная рэч, вайна, скрозь галеча, а людзі ёлку ладзяць. Разам са мной купляў цацкі нейкі тып. Дайце мне, кажа, якіх-небудзь вясёленькіх цацак. «Вясёленькіх?» – кажа крамніца, «калі ласка». Ішусь на прылавак гармату, гранату, самалёт ды яшчэ якіхсь пушак. «Не», – кажа тып, «дзякую за такую весялосць, я ўжо гэтага наглытаўся досыць». «Дык якога ж, пытае, храна вам трэба? Дайце мне якуюсь цацачку, якая б клікала да жыцця, а не да смерці. Тады бярыце барабан або трубу». «Не, не тое. Мне б вось такую мірную цацачку, каб, скажам, пявунка або птушачку, бо ў мяне ўжо гэтая чырвань вочы выела». «Ну, дык наце вам коніка». І паднесла да яго носу валавянага коніка. Той аж напалохаўся. «Вы, кажа, даражэнькая, што гэта мне сунеце?» «А што?» – пытае. «У гэтага коня хвост уніз вісіць, а мне трэба, каб угару стаяў». Тут ужо і крамніца раззлавалася. «Вы, кажа грамадзянін, не выдумляйце тут. Што вы хочаце, каб я за вашыя затрымаркі ды хвост угару падымала? Сорам вам». Публіка, што ў краме была, падтрымала крамніцу. «Запраўды, кажуць, грамадзянін, нічога не выдумляйце. Якое вам яшчэ трасцы не стае? Бярэце, што даюць, да і годзе, не зазірайце пад хвасты». Так і пайшоў гэны грамадзянін, нічога не купіўшы. А і запраўды, дзівак, хіба яму не ўсё роўна, куды хвост вісне, уніз ці ўгару? Я купіў барабан, дырыжабль СССР, 2 гарматы, 5 бліскучак, 10 пшыкавак. Жонка была задаволена. 24 снежня. Калі ўжо не пашанцуе, дык і дзеўцы ветрам надзьмуе. Гэта праўда, небараку Загражэмбіцкага, якога колькі разоў ужо калечылі, зноў паклалі на лапаткі. Вярнуўся з падарожжа голы, як бізун, сустрэла яго ў лесе пад чэрвенем нейкая вясёлая кумпанія і кажуць: «Усё ваша будзе наша, а вы, пане, век». Яшчэ і ўсыпалі троху на дарогу, каб не замёрз часам. Ні каня, ні саней, ні солі. Кідаецца цяпер ува ўсе бакі як вар'ят, а што з гэтага кідання будзе, невядома. 28 снежня. Куццю спраўляў дома, але дзе гэтыя 3 дні калядаваў, нічога не ведаю. Адно толькі памятаю, што пілі, але дзе і колькі, хоць зарэш не ўспомню. Недарэчная рэч гэтыя старамодныя святы. 29 снежня. Чуў я колісь аднаго разумнага чалавека, які казаў: «Трымай чалавека голадам, дык ён будзе мець толькі адно жаданне, а накармі яго, дык жадання ў яго з'явіцца безліч». Гэта, мабыць, праўда, сяння спаткаў свайго даваеннага яшчэ з царскіх часоў прыяцеля. Быў ён трохі афіцэрам, да ўрангеля падаўся, там нешта рабіў, а цяпер нейкім парадкам ізноў тут апынуўся. Якім, пытаюся, ветрам зноў сюды закінула? Не ветрам, кажа, а самаходам, радзіма пацягнула. Ого, кажу, дык васпан ізноў угару пайшоў на самаходзе. Эт, якая тут гара, кажа, мышыная. Хіба ты не ведаеш, кім я раней быў, дзяншчыка меў? А цяпер сам захалуяў гэтага дзяншчыка, дык, па-твойму, гэта парадак? Ну, ведама, кажу, у вашым стане дык парадак не зайздросны. Але ж выгляд у вас тым часам гладкі. Што выгляд? Гэта глупства, бо не аб адзіным хлебе жывы чалавек бывае.
Праўда, кажу, да хлеба патрэбна і скварка. Ды я не аб скварцы, пакуль даволі і гэтага. Надоечы вось 20 кіло масла загарнуў, пакуль шчэ сяк-так самадапамагаемся. Ну і памагай Бог, кажу, абы ціха. Дзякаваць, з гэтага боку ўсё ў парадку, ніхто не падкалупне. Але не аб гэта ходзіць, дзе духовая страва, я пытаюся. Улада, дзе гонар, вось аб што ходзіць, вось чаго не стае. Але ж, кажу, вайна, цяпер абы жывот. Ну ты, даражэнькі, дробна плаваеш, адным жыватом доўга ёрзаць не будзеш. Захочацца і на ногі стаць, вось гэтага я і хачу. Развіталіся мы, і ён бадзёра закрочыў з узнятай галавой, быццам трымаючы наверсе брыля тую славу, да якой чалавек імкнецца. Вось тут і зразумей чалавечую натуру, пакуль з чужых талерак кавалкі збіраў, усё было добра. А як ужо нажэрся чужога хлеба, на вышыню славы палез, улады захацеў. Праўда, што чалавеку ніколі не стае, і жаданням ягоным няма канца. 2 студзеня. Новы год сустракалі ў Рыгора. Банкет наладзілі ў складку натурай, каму што Бог паслаў. Больш налягалі ў кірунку пітва, бо гэты прадукт у нашай парафіі шануюць перадусім. Гасцей было шмат, і сваіх, і чужых. Банкет пачаў Рыгор. У сваёй уступнай прамове ён адзначыў, што гэты Новы год першы такі ўдалы год, і хаця і не з нашай віны, але ён вольны. Я, кажа, у вайну пагарэў ушчэнт. Але што вы бачыце ў мяне сёння, дзе вынікі вагню, няма іх. Вось жа я і кажу, дай Бог каждаму так пагарэць. Дык жадаю ўсім вам такога шчасця, якое мне паслаў малох вайны. Так скончыў Рыгор сваю прамову і перакуліў чарку. Мы зрабілі тое самае, а пасля пачалі падвойваць і патройваць. Рыгоравы госці, ягонае начальства з управы, больш налягалі на закусь, відаць, не надта сытыя. Яно і зразумела, казаў Апанас, бо яны ж на працы, а мы не працуем, а хто не працуе, то і не есць. Вось чаму нашыя менш ядуць, а больш налягаюць на пітво. Але цікавага было мала. Усе гаварылі пра шчасце, пра лепшую будучыню, пра яшчэ лепшае жыццё на Новы год. Езуіты. Шмат каму з іх не снілася такое жыццё, як цяпер жывуць, а гавораць аб лепшым. Калі ўжо добра падсілкаваліся, паэта Цымбальскі задэкламаваў свой навагодні верш. Я не памятаю, што ён на пачатку крычэў, але пасля, як грымнуў кулаком па стале і залямантаваў. Сваю душу пераніцую, душу варожую скрышу, відэльцам сэрца пракалю я, усіх ушчэнт перадушу. І як пахопіць крэсла, як бразня падлогу, аж на ёлка пахіснулася і цацкі сыпнуліся долу. Усе напалохаліся, жах, асабліва жанчыны, рынуліся хто куды. Рыгор пачаў супакойваць. Дарэмная трывога, кажа, не бойцеся. Гэта яму натхненне падпёрла, а парожніца і ўсё будзе ў парадку. І праўда, нацадзілі Цымбальскаму конаўку, ён высмактаў і змоўк. Калі мы ўжо залілі гэты спалох, слова забраў Сымон. Вось тут я чуў, што гаварылі пра новае шчасце, а на які мне хрэн гэтае вашае шчасце? Мне што трэба на гэты год? Марцыпаны? Мне трэба спакойная праца, а ў выніку яе скварка і чарка. І каб ніякі чорт не мяшаўся ў маё жыццё, вось і ўся мая палітычная крэйда. Мабыць, трэба разумець крэдо, Лявон Крывічанін. Дык ці многа я хачу на Новы год? Хто скажа, што я хапіў лішняга? Ніхто. Дык чаго ж вы тады лезеце да мяне з усіх бакоў? Вы хочаце, каб я на вас працаваў? Дык не, скулу вам у бок. Гэтага не будзе. Тут усе загаманілі. Выбачайце, Сымоне, мы гэтага не хочам. Наадварот, мы вельмі вас паважаем. Не, крычэў Сымон, вы хочаце? У гэтым месцы з нейкае прычыны Іван Іванович 5 радкоў вычыркнуў Лявон Крывічанін. Нарэшце Сымон змогся і калі выпілі яшчэ па чарцы, сказаў: «А чорт яго дзяры, няхай будзе як хочаце, а я вам не кумпанія». Як скончылі банкет, не памятаю.
8 студзеня паэт Цымбальскі бегае па ўсім горадзе як вар'ят і крычыць: «Загінула ўсё, канец усяму і пагібель!» А што загінула, можна ўважаць глупства. Жонка ягоная прадавала стары цэбар, ды разам з цэбрам аддала з вядро старое паперы, што там завалялася. Паленавалася вытрасці. А гэтая папера, як на той грэх, якраз і былі самыя таленавітыя вершы Цымбальскага. Ну, не згледзела баба, што гэта была мастацкая прадукцыя, а не ўжытковая папера. Можна было бабе і дараваць. Але Цымбальскі проста звар'яцеў. «Век не дарую!» — крычыць. «Загубіла! Зарэзала! Самыя актуальныя вершы, яшчэ на выгнанні пісаныя ў 1904 годзе!» Людзі яму раяць, каб новыя напісаў. «Што табе кажуць, паперы шкада, пішы наноў!» «Што людзі разумеюць?» — сумуе Цымбальскі. «Я туды душу сваю ўкладаю, кроплямі ўласнай крыві паліваў гэтыя радкі. Я, кажа, сваё сэрца напароў на дзіды, а яны пра паперу. Мяшчане, кажа, вы ўсе, абываталі!» Чым скончыцца гэтае вар'яцтва, цяжка прадбачыць. Зусім проста, што чалавек загіне, вось што значыць, калі бацькі змалку не білі. 10 студзеня Мікіту Гузака доктар пасадзіў на дыету, забараніў піць і загадаў 3 разы на дзень есці толькі рэдкую страву. Бо ў Мікіты, як казаў доктар, ад ненармальнага ўжывання алкагольнага пітва зусім пераблыталіся сэрца і печанцы, і цяпер ніяк не намацаеце, дзе адно, а дзе другое. Мікіта паслухаўся, пабіў усе шклянкі і сеў на дыету. Мы з Сымонам знарок хадзілі глядзець, як Гузак гэную дыету глытае. Прыйшлі снеданнем, жонка сядзіць, скварны бульон сёрбае, а Мікіта выцадзіў у міску паўлітра, накрышыў хлеба і цыбулі, ды чэрпае лыжкай быццам зацірку. Ліха яго матары, кажа, з гэтым пітвом. Калі доктар загадаў нельга, значыць нельга, я магу і не піць, бо я не вораг свайму здароўю. Мы спыталіся, ці дапамагаюць яму гэтыя лекі. Ці дасцё веры, кажа, лягчэй стала. Як высербаеш міску гэтае дыеты, дык адразу ад сэрца і адлягло. Адцягвае, доктар таксама казаў, што я ўжо палепшаў, надоечы хадзіў да яго на кантролю. Ну як, пытае, кінулі піць? А ні кроплі, кажу. Ну, то і добра. Выстукаў гэта ён мяне малаточкам, праз трубку паслухаў, ды кажа: «Ну, вось цяпер чуваць, што ў вас і сэрца ёсць, і ведаеце, шаноўны пацыента, нават большае, чымсь трэба. Вось што значаць навуковыя лекі. Толькі жонка Мікітава бедавала, што надта ўжо дарагія цяпер лекі пайшлі. Жартачкі, кажа, 3 паўлітроўкі на дзень, вельмі дарагія лекі». «А ты чаго хочаш?» — крычыць Мікіта. «Каб у мяне ўсе органы зблыталіся ў кучу, мне здароўе даражэй. Чула, што доктар казаў? А супроць навукі не пойдзеш, бо доктар ведае, каму якія кроплі загадаць». Не такі чалавек Мікіта, каб яго доктара шукаў. 12 студзеня Апанас Дзюрка аднекуль прывалок піяніну. Кажа, што ягоны прыяцель Мімікрыйскі спрэзентаваў, брэша. Дзе гэта ёсць цяпер такія прыяцелі, каб піянінамі кідаліся, недзе зблатаваў. А ў хаце цэлы гармідар, апанасавы дзеці праз увесь дзень на гэтай музыцы дубасяць, а жонка лаецца. «Заняў, кажа, усю хату гэтай гаргарынай, няма дзе і свінчаць і замяшаць». «Дармо, баба», — суцішае Апанас. «Хутка і ты будзеш на гэтай штуковіне выцілінгваць». «А каб цябе немач цілінгала!» — злуецца Апанасіха. «Мне дзяцей няма калі дагледзець, а ён з музыкаю». Такія тэатры ў Апанаса цяпер цялюткі дзень. 15 студзеня Піліп Дручок апынуўся на казённых харчох. А з-за чаго? З-за свае дурноты. Ад нейкае пары на яго пачала насядаць жонка, пілуе і пілуе штодня. Усе людзі як людзі, а ты нейкая недарэка, ні сабе, ні жане.
Або ты, кажа, будь запраўдны муж і сутрымвай жыну, або кіну ўсё да ліхай матары. Бо я такіх, кажа, як ты, хоць 10 знайду, калі падамся па вайсковай лініі. Праўда, пенсія дручка як бухгалтара на сяння нічога не вартая. Можна сказаць, адзін міт, і на яе, ведама, жыць нельга. Але Піліп не ўлічыў ваенныя сітуацыі ды ўважаў, што калі ён сяння працуе, знацца павінен і жыць. Ты, казаў ён жонцы, не агітуй. Мне ўжо і самому гэтае жыццё падпёрла пад самыя рэбры, але дзе мне выйсце? А мне, крычыць баба, якая да гэтага справа. Ты, кажа, галава, ты і думай, а не можаш, дык злазь з даху і не псуй гонтаў. Каб на іншага чалавека, то пасля такіх слоў ён бы так усыпаў бабе і па даху, і па фундаменту, што век бы памятала. Але дручок чалавек просты, і яго нарэшце дапілавала баба да таго, што мусіў ужыць дадатковую прафесію, пайшоў красці свіней. Першыя 2 аперацыі правёў удала. Збалянсаваў на пярэспе 2 кабаноў на пудоў 7, але на 3-й балянс не сышоўся, злавілі дручка на самай гарачай справе. Цяпер сядзіць і плача, а суседзі смяюцца. Не за сваю справу, браток, не бярыся, свіней красці не паперай шастаць, тут навука патрэбна. А Сымон казаў, што і ў гэтай справе, як і ў кажнай, апрача навукі, патрэбен спрыт. Быў, кажа, у нас у Трэсце адзін бухгалтар. Той, здаецца, і чалавек быў зусім нікудышны, калі звонку глянуць, дык толькі назоў той, што чалавек. Але каб вы ведалі, якія ўнутры гэтага недарэкі сядзелі спрыт і розум. Ён праз 4 гады скрабаў ножом бухгалтарскую кнігу, і ў яго заўсёды, як казаў, балянсаваліся ўсе капейкі, а лішнія рублі, што ён адтуль выскрэбваў, клаў сабе ў кішэню. Так і не злавілі, а касіў тышчамі. Вось гэта быў бухгалтар, а Піліп дрэнь. Такі кнігу праскрабаў бы, і ніводнага рубля сабе не наскрабаў бы, спрыту ў руках няма. 17 студзеня. Бачыў, як у 5 білі аднаго, відовішча было надта цікавае, я вельмі рагатаў, як яны яго з усіх бакоў абкладалі. Але, шчыра кажучы, я б не хацеў быць на месцы гэтага аднаго. Сымон, які таксама паглядаў бойку, не падзяляў майго вясёлага настрою. Бойка — гэта мастацтва, і мастацтва высокага гатунку. Толькі трэба сам-насам, калі ж 5 ды на аднаго, ды як гэта часам бывае і з зброяй, то гэта ўжо не мастацтва, а даруйце. Дык вясёла, кажу. Дурань і на паховінах смяецца, раззлаваўся Сымон. І гэты смех дурны, гэта ўсё роўна, як бы казалі мне: Сымон, вось табе стрэльба і страляй, дзіця. То хіба я на гэта здольны? Хіба я пошасць якая? Не. Сымон такога мастацтва не вызнае, а я і з Сымонам не згодны. Мне, калі б'юцца, дык і смешна, абы мяне не білі. 20 студзеня. Сяння пазнаёміўся з Рурыкавічам. Зайшліся гэта мы з Рыгорам у закусачную па 200 грамаў зрабіць, аж набачым, тут нейкі здаравяка на сцяну лезе. Я, крычыць, дваранін, я Рурыкавіч. Мой дзед, кажа, за одну ноч 10 000 дзесяцін прапіў, а ты мне, гад, 200 грамаў паверыць не можаш. Эх ты, кажа, беларус. Але гаспадар закусачнай трапіўся чалавек досыць вытрывалы. Я, кажа, і з тваім дзедам гарэлкі не піў, хоць, можа, ён і Рурыкавіч быў, а мне грошы на бочку і ніякіх князёў. Як мы даведаліся, гэты аскалопак княскага роду прасадзіў у закусачнай свой паўмесячны інжынерскі заробак, а да поўнай формы не дапяў. Не хапіла грамаў 200. Мы з Рыгорам паставілі яму па 100 грамаў і пазнаёміліся. Абяцаў нават дакументы паказаць, што ён Рурыкавіч. Можа і так, у кажным разе з такім чалавекам пазнацца нядрэнна. Калі і не Рурыкавіч, то ўсё ж чалавек свой. 23 студзеня. На нашай вуліцы асяліўся заходні чалавек і адразу пачаў заводзіць свае парадкі. Пахадзіў гэта ён па хатах, пазнаёміўся з суседзямі, а пасля хваліўся. Я, кажа, не магу так проста жыць, як вы. Я не магу так, як вы, ў хату сунуцца. Я павінен увайсці па-культурнаму. З гэтае, відаць, прычыны ён заказаў візітоўкі.
Але ягоныя культурныя намеры адразу ж сустрэліся з непераможнымі цяжкасцямі. Пайшоў гэта ён да Мікіты Гузака купіць самагонку, і толькі яму Мікіціха адчыніла дзверы, ён адразу шусь ёй візітоўку ў рукі. Тая ажна прысела з перапуду, думала, што агент, які прыйшоў апарату заарыштаваць. Добра ў хаце быў Мікіта, які толькі што прыняў чарговую порцыю дыеты. Той не збянтэжыўся, ён узяў у рукі візітоўку, прачытаў «Мікола Семёнович Дурмідаў, такі і такі асветны чын» і вярнуў візітоўку назад. «А ты мне, кажа, усякіх паперак не тыкай. Ты мне, шаноўны, грошы гані наяўнымі знакамі, або фэнікамі, або іншай валютай, мне гэта ўсё роўна». Мусіў Дурмідаў пакласці візітоўку сваю назад у кішэню. Другая асечка здарылася ў Загражэмбіцкай. Пайшоў да яе Мікола Семёнович прыдбаць якога тлушчу кавалак і таксама пачаў гандлёвыя дачыненні з візітоўкі. А баба Загражэмбіцкага, тутэйшая, не надта спакушаная ў культуры, яна таксама гэную візітоўку ўзяла за ордэр на спекулянскі арышт. «Вы, кажа, пане, памыліліся, мы людзі бедныя і самі не штодзень сала купляем». Так і не паказала яму свайго сала. Здарыліся яшчэ дзве такія няўдалыя спробы з візітоўкамі, і Дурмідаў мусіў выкінуць іх на сметнік. Значыцца, кожны зачын, апрача добрае волі, павінен мець яшчэ і пэўную глебу. 25 студзеня. Калі шчасце, дык і з мяшка вылезеш. Байцоў выплыў на паверхню, мы ўсе ўважалі, што чалавек так і загінуў, аж на не вылузаўся. Хоць казаў, гэтым разам я ўжо застаўся зусім голы, горш як Адам, але дармо, на жывой костцы мяса нарасце. За агента працаваць ужо не хоча, а мяркуе адчыніць, як ён кажа, рэстаўрацыю. З чым, пытаюся, гэтую справу развінеш? Тут капітал патрэбен, а ў цябе вунь сорму няма чым прыкрыць. А навошта капітал, кажа? У гэтай справе абы рукі зачапіць, а там ракою пальецца. Глядзі, як у Свідрыцкага, а з чаго той пачынаў, таксама з нічога, а цяпер грошы мяхамі носіць. Нічога дзіўнага, калі і адчыніць, бо, як гаворыць Сымон, калі чалавеку шанцуе, то і в лапцёг танцуе. А байцову шанцуе, калі сам з мяха вылез. 28 студзеня. Калі не шанцуе, дык і на печы катар схопіш. Усе нашы дроў на зіму запасілі, бо ведалі, што зіма то не лета, хоць і вайною. А вось прафесар Вадзянецкі і рахункавод Супрынайц дарма, што высокаадукаваныя, гэтыя простыя рэчы не прадугледзелі, засталіся на зіму без палкі дроў. А цяпер сядзяць у халоднай хаце і ў кулакі дзьмуць. З гэтага, ведама, пацеха малая, бо, як казаў ім Разак, ці ты хукай, ці ты дзьмухай, усё роўна будзе халодна. Хукам не нагрэешся, а нагрэцца трэба, і вось вымушаныя гэтыя небаракі праблему паліва развязаць на штодзень. На тым тыдні спілавалі ў парку дэкарацыйнае дрэва, пасля звалілі радыёвы слуп, а учора пайшлі платы ламаць. Супрынайц, хоць таксама адукаваны, але трохі спрыту мае. Ён спакваля пачаў дошкі адцінаць. А Вадзянецкі, той зусім голы тэарэтык, урэпіўся ў слупок і давай яго трэсці. Пацеў, ажно пакуль не грымнуўся разам і слупком, нарабіў трэску і грукату. Вартавы, які стаяў паблізу, думаў, што гэта зладзеі лезуць, і стрэліў. Натуральна, хлопцы ірванулі з месца, можна ўявіць, якую хутчыню яны развінулі. Пакуль дабеглі да ўкрыцця, прызнаваўся Супрынайц, то зрабілася надта горача. Не дзіва, а тым часам Вадзянецкі згубіў акуляры і з правае нагі калёшу, а Супрынайц пакінуў на плоце рукавіцы з аўчыны. Вось табе і нагрэліся. Не, казаў на гэта гузак Мікіта, навука супраць спрыту ніколі не ўстоіць. Двое вучоных, а зрабілі горш, чымся адзін невучоны. Бо, скажам, я, хоць і не прафесар, а такая справа, як плот расцярушыць, мне расплюнуць, а яны не здолелі. Знацца, не з таго канца вучыліся, не згадзіўся з імі Сымон. Бо калі б гэта на запраўднага вучонага, той бы так не хібіў.
Быў у мяне прыяцель, вучоны прафесар, акадэмік. Той не тое, што плот, хату мог над табой разабраць, а ты б нічога і не чуў бы ў ложку лежачы. Вось гэта навука, чыстая пароды. А Вадзянецкі і Супрынайц, відаць, мяшанцы. А як мне здаецца, дык проста людзям не шанцуе. 30 студзеня. Няма сумлеву, што Мар'я Іванаўна хоча разарваць са мною сувязь. Стрэў сяння на вуліцы, прывітаўся, а яна над не спынілася. Віль хвастом і пайшла ў другі бок. Ці сачыць яе, ці даць адстаўку. Пакінуць шкада, бо такое вагі бабу не хутка знойдзеш. Першага лютага Яську Разака расшыфравалі, выявілася, што сваё дабро ён сплаўляе ў заходнюю. З якой мэтай яшчэ не ўстанавілі, зноў пад'язджалі да яго ў справе фэцкага сакрэту аб канцы вайны. Дарэмна, Яська толькі усміхаецца. Не для таго, кажа, я купіў гэты сакрэт, каб яго ўсе ведалі. На нашай вуліцы зноў запанаваў непакой. 3 лютага у арыентацкага нічога толкам не даведаўся, што такое заходнікі і што такое ўсходнікі, так яшчэ і вісне ў паветры. Бачыце, казаў арыентацкі, тут ёсць дзве такія плыні, і хоць іх мэты розныя і шляхі розныя, але яны ўсё роўна як бы адно, разумееце? Я зразумеў мала, шчыры нешта жаліўся на іхную мляўкасць і адсутнасць нейкай жывой крыніцы. Бо хто прыкладам у Менску гаворыць па-расейску, русафілы і русацяпы? А тым часам заходняя Еўропа і новае жыццё яшчэ аб русафілах ды расейскай мове. Тут я зразумеў яшчэ менш, трохі святла працадзіў на гэтае пытанне авечка Ахрэм. Можна, казаў ён, і на месяцы сядзець, а тым часам на зямлі гарох сеяць. Усёй глыбіні гэтага філёзофскага выснаву я не здолеў асягнуць, але перакананы, што тут крыецца пэўны сэнс. Усё ж я ў кумпаніі арыентацкага заўважыў, што пытанне аб заходніках і ўсходніках іх мала турбуе, а больш займаюць праблемы службовых выперадкаў. Бо мала не 2 гадзіны яны горача абмяркоўвалі службовую аварыю свайго саратніка Мімікрыйскага. Як я зразумеў, дык гэты спрытны хлапец хацеў сігануць без чаргі па службовай драбіне ажна праз 4 ступні. Але на самым версе сарваўся і бразнуўся вобзем, і так бразнуўся, што толькі мокрае месца засталося. Ён ужо заносіў нагу на верхнюю ступню службовай драбіны, калі нейкі ягоны злоснік чырк на яго ў пэўнае месца цыдулку. Няпэўны чалавек, а ў мінулым яшчэ больш няпэўны. І чалавек паляцеў долу. Калі мы вечарам у сваёй кумпаніі абмяркоўвалі гэную аварыю Мімікрыйскага, то бальшыня схілялася на тое, што чалавеку не пашэнціла. Толькі Сымон не згадзіўся і давёў, што ў службовай кальеры галоўнае адыгрывае выпадак. Ці ведаеце вы грака Язэпа? Ды, пэўна, ведаеце. Ён на савецкай вуліцы ходнікі падмятаў, дворнікам служыў. Дык калі хто бачыў грака, то бачыў ягоную бараду, бо яна ў Язэпа што мятла, якую ходнікі тыя падмятаў. І вось аднойчы, а было гэта ў 27-м годзе, угледзеў Язэпаву бараду нейкі савецкі чын. І надта яму спадабалася гэтая барада, акурат рабочая хрысціянская барада. Тады ўважалася, што была ўлада рабочых і хрысціян, а знацца трэба было трохі іхных прадстаўнікоў да ўлады. Ну, справа нядоўгая, туды-сюды выбралі грака ў дэлегаты ад менскіх хрысціян і пасунулі яго ў Маскву, каб там да вышэйшай улады абраць. Пачаставаліся дэлегаты з'езду на банкеце, селі на цягнік і папхнуліся ў Маскву. І вось толькі ад'ехалі за Антонава, Язэпу прыціснула пільніца. А трэба сказаць, што Язэп на цягніку блізу не ездзіў, а тым больш у мяккіх вагонах і не ведаў усіх парадкаў. Кінуўся ён туды-сюды, няма рады. Выскачыў у калідорчык, зірнуў навокал, на гвалт пад кусты трэба, а як ты збегаеш, калі тыя кусты толькі перад вачыма мільгаюць?
Не ведаў ужо, што і рабіць, а тут два нейкія гіцлі падсунуліся. Што ты, дзядзька, топчашся тут, быццам ушкодзіўшы? Шчэ не, але неўзабаве так яно і будзе. Дык у чым справа, гэта зусім проста. Падвялі яны грака да нейкае штуковіны, ды і кажуць: таргані за гэтую снасці, кропка. Грак таргануў, бо думаць ужо не было калі, і праўда, цягнік стаў. Саскочыў Язэп, ды, выбачайце, у кусты. Цягнік пастаяў трохі, свіснуў, ды зноў пайшоў. Выбег Язэп з-за кустоў, пачакай, крычыць, але дзе там, паехалі. Мусіў Язэп вярнуцца да хаты пехатой, а назаўтра зноў пайшоў вуліцу падмятаць, так і скончылася ягоная кальера. А шанс быў найлепшы, бо бараду меў хрысціянскую. Вось тут і кажы, што не выпадак, за малою драбніцаю чалавек не трапіў у вышэйшыя члены. 7 лютага сяння з'явіўся на нашую вуліцу нейкі паўнамоцны чын, каб збіраць складку на дапамогу. Ёсць, казаў, такое таварыства сабе дапамогі, якое не мае сродкаў, а тым часам у горадзе шмат нэндзы, дык трэба ж і ёй трохі дапамагчы. Добра, галечы ў горадзе хапае, бо шмат хто ў пераходны час бадзяўся немаведама дзе і не парупіўся сам сабе дапамагчы. Трэба ж людзям паспагадаць, таму мы не надта і спрачаліся, скінулі хто рублёўку, хто 2, а хто і жменю круп. Толькі як дайшла чарга да Сымона, той упёрся як вол. Не дам ні фэніка і годзе, калі я ў сваёй хаце дам жабраку бульбіну, дык ведаю, што ён яе сам з'есць, а тут я не гварантаваны. Як гэта? А так, можа вы мой фэнік прап'яцё. Паўнамоцны член надта абурыўся на гэтыя словы і ўжо пачаў гразіць, але Сымона нялёгка збіць з капылоў. Вы, кажа, даражэнькі, ў бутэльку не лезьце, бо я тыя складкі добра ведаю, у мяне такі ж выпадак быў. А вось паслухайце, у 30-м годзе, калі з скваркаю было вельмі туга, мы аднаго разу склаліся ў 5 аж на 2000 і скіравалі Юрчанку Аўхімаў Смалявічы. Купі, кажам, сала або кабана, там было танней, пасля падзелім складанае. Добра, паехаў Юрчанка, а мы чакаем і аблізваемся. Чакаем дзень, 2, чакаем тыдзень, няма пасланца. Рушылі да яго ў хату, і што ж мы бачым, ляжыць ён гад, што брук ды песні спявае. Дзе, пытаемся, складанае, а ён рагоча. За граніцу, кажа, адправіў вашае сала, на золата абмяняў. І зноў рагоча і спявае, ах, эти чорныя глаза. Ну, пастаялі мы, паглядзелі, плюнулі ды і пашлі, што ўжо тут возьмеш. Дык вось вам, даражэнькі, складанае. Мы грошы давалі, а ён прапіў, зжэр і песні спявае. Дык што вы на гэта скажаце? Паўнамоцны член нічога не адказаў, толькі рукой махнуў. Так Сымон і не даў складкі. Мне, казаў, гэтай капейкі не шкада, але дзе ідзець аб супольным або таварыстве, там мяне быццам сярпом па шыі не магу трываць. 8 лютага сусветнае палітычнае расклінаванне дапяла нарэшце і да нас. Дзюрка і Мікіта, швагры, на глебе гэтага расклінавання такую развялі дыскусію, што давялося іх разнімаць. Змяніўшы кепку на капялюш, Апанас змяніў і свае палітычныя пераконанні. І цяпер, кажа, ўсё наадварот таму, што казаў раней, ходзіць па хатах ды выхваляецца. Гэта было не так, а тое было не гэтак, а вы 20 год мадзелі ў цемры. Мы гэта пераробім, а тое знішчым, мы вас навучым, бо новая палітыка гэта вам не жарты і трэба змагацца. Мікіта нарэшце не вытрымаў. Ты мне пра палітыку не боўтай, бо я гэтага не ведаю. Да і табе яна патрэбна, як покрыўка ад гультайства. Ты мне адно скажы, чаго ты мяне, пень яловы, навучыць можаш? Ці не навучыш ты мяне, як хутчэй дамавіны габляваць? А мо ты маю жонку навучыш, як голыя крупы зварыць, каб яны былі з мясным адварам? Эх ты, малпа абскубаная, пень пад капелюхом. Не здаўся і Апанас. А ты, кажа, бутэлька піўная, ты цёмны і некультурны тыпус. Што? — узарваўся Мікіта. Я тыпус? Ды я табе, сукін ты сын, за такія словы? І бац па капелюшы.
Капялюх пакаціўся, а яны ў загрудкі ледзь расцягнулі. Цяпер, калі сустрэнуцца, дык інакш не вітаюцца, як толькі «здароў, малпа» ды «вітанне бутэльцы». А былі дружнымі шваграмі. Сымон, гэты злоснік усялякае палітыкі, цяпер ходзіць з задавальненнем. Ну што, не казаў я пра гэтае ашуканства? Бачыце, што яна робіць? Кліны забіваюць з бакоў, а яны шчэпяць знізу. Так яна, гэтая палітыка, скрозь. 10 лютага. Калі падумаць, колькі людзей пакалечыла сябе за так званыя палітычныя перакананні, дык аж на страх бярэ. Іншы мяняў іх за гэтыя 25 гадоў па 10 разоў і не заўсёды без аварыі. Быў у мяне да 17-го году добры знаёмы Кручкоў Сяргей. Ён меў пасад прысяжнага даверанага, перакананні сацыялістага дэмакрата і зарабляў добрыя грошы. У 17-м годзе ён хадзіў па вуліцах пад сцягам, спяваў песні, а пасля неяк раптам так высока сігануў, што я страціў яго з вачэй. А сяння, вось навіна, гляджу на сураскім рынку, а ён сядзіць пад ядкаю, спераду расставіў розныя статуйкі, шматцё расклаў і нагул розныя дэрэвалюцыйныя дрындушкі. Прадае, схуднеў, аброс, зусім сапсеў. А даражэнькі, кажу, колькі год не бачыліся, ну, як жыццё? Зірнуў ён на мяне з-пад ілба і пытае: «А хіба гэтае, што мы сёння робім, можна назваць жыццём?» Ну, ведама, кажу, цяжка, але ж вайна, чаго добрага хацець? А я цяпер, кажа, нічога не хачу, ні вайны, ні рэвалюцыі, хачу, каб ізноў быў Мікалай. Але ж даруйце, вы ж самі ў 17-м годзе крычалі: «Далоў крывавага Мікалая, далоў вампіра!» Ішчэ, памятаю, песню спявалі: «Адракнёмся ад старага міру». Ну што ж, спяваў, бо дурны быў, і ўсе былі дурні. Бо каб не спявалі, дык гэтага не было б. Спусцілі сабаку з ланцуга, а сабака, ведама, сабака, кідаецца на ўсіх, а таго не ведае, што калі гаспадар не пакорміць, дык здохне. Вось табе і на, то крычэў: «Далоў Мікалая», а цяпер кажа: «Давай Мікалая». Знацца, і забраўды быў дурань, калі спяваў «Адракнёмся». Бо тым часам яшчэ і сёння прадае рэчы, якія набыў пры гэным крывасмоку. Ідучы з рынку, я думаў, колькі ж мусіў гэты чалавек за свайго паўвека перапэцкаць і змяніць гэтых палітычных кашулек, каб дайсці ад сацыялістага дэмакрата да чарнасотніка. І колькі ён пераспяваў песняў, і наколькі матываў, і што яму гэта каштавала здароўя. Тут я зноў згадзіўся з Сымонам, што лепш не вызнаваць ніякае палітыкі, чымся мець ад яе адну з грызоту. 12 лютага. Прафесар-хэмік Адбітоўскі перакінуўся на мылавара. Ён неяк ужо даўна жаліўся Вадзянецкаму, што ягоны цяперашні інжынерскі пасад не задавальняе ўсіх патрэбаў. Муж указаў мець дадатковы прыбытак, навуковыя веды ў мяне ёсць, а таксама і каўстычнай соды дастаў. Праўда, незважаючы на свае навуковыя веды, ён 2 першыя зваркі сапсуў. Нечага не дадаў, а нечага перадаў, каб на іншага, дык бы ўжо кінуў гэтую брудную справу, але Адбітоўскі чалавек упорысты. Ды хіба ж я, кажа, трасца яго матары, не звару гэтыя пошасці? Які ж я тады хэмік-прафесар? Дыплём, кажа, парву, калі не звару. І, напэўна, парваў бы, але на ягонае шчасце і на шчасце ўсяго закарэлага грамадзянства 3-я зварка ўдалася адмыслова. Такое мыла, хваліўся Адбітоўскі, што само без вады мыліць, тэже невыразны колер. Адно, што не спрыяе разгарнуцца як след адбітоўскага прадпрыемству, гэта брак сыравіны. Сабак пастралялі, катоў лавіць цяжка, а пошасці цяпер ніхто іншай не выкідае. Дармо, кажа Сымон. Адбітоўскі не заблоцкі, гэты на мыле заробіць, бо ён вучоны, а вучоныя, трэба сказаць, усе упорыстыя. Быў у нас калісь пры акадэміі таксама вучоны, дык што б вы думалі, гэты камель, яго камялём звалі, хацеў зрабіць нейкае кола, каб само круцілася.
І як мы пазней даведаліся, дык ён аж на 5 гадоў потайкі ад усіх майстраваў гэнае кола. Апошнюю капейчыну заганяў у гэныя спіцы, во да чаго быў упорысты. Не ведаю, ці закруцілася ў яго нарэшце гэнае кола ці не, бо ён нечакана недзе знік разам з сваім колам. Адно перакананы, што калі ён яшчэ жывы, дык і цяпер майструе, бо упорыстасць у вучонага, што нораў у майго коня, нічым не пераставіш, або лоб паб'е, або свайго дапне. 14 лютага Юзік Загрымбіцкі працярабіў шлях у заходнюю. На першы раз сам ехаць пабаяўся, скіраваў жонку. Тая, набраўшы ў кошык розныя драбніцы, прывезла адтуль воз дабрыні. Там, казала, усякага дабра ў гаспадароў больш, як у нас на складах. Яно і зразумела, гэныя людзі яшчэ не паспыталі калгаснага хлеба, а таму і свой маюць. Юзік наладаваў повен воз тавару і спадзяецца прывезці вялікі воз дабра. Я хваліўся, не люблю драбніцаю займацца, мне адразу або пан, або прапаў. Такі чалавек, калі не памрэ, свайго дапне, бо кіпцюры мае надта войстрыя. 17 лютага І жыць цяжка і памерці нялёгка. Учора ў садзе культуры і адпачынку знайшлі нежывую бабульку. Ну, ведама, пацікавіліся, чыя гэта бабулька і як яна там апынулася. Намацалі і сваячкоў, якое такое здарэнне з бабулькай пытаюць. Ну, прыціснулі трохі, яны і сазналіся. А ніякага, кажуць, здарэння. Звычайна, памерла бабулька, а мы яе пахавалі. Дык хіба ж так хаваюць? Хто вас такога навучыў? А мы ўсё чын-чынам, кажуць. І дамавіну зрабілі, і хаўтуры справілі, а што дол прамёрз на 2 метры, дык мы тут не вінаватыя, бо паставілі мы ў садзе да часу, пакуль не адтае дол. Можа, яно так і было, можа б яны і пахавалі бабку, але тым часам іншыя спажыўцы нагледзелі, што дамавіна стаіць без ужытку, бо на паверхні зямлі. Ну і выкарысталі яе для свайго пацыента, а бабку вытраслі на снег. Гэтае здарэнне нарабіла шмат гутарак на нашай вуліцы. І ніхто тых сваякоў не пахваліў, толькі наязноў спрабаваў даводзіць, што на вуцы ведамыя такія спосабы паховінаў і што бываюць яшчэ і горшыя. Але Сымон перапыніў ягоную лекцыю ў самым пачатку. Вы, даражэнькі, і з сваёй навукай жывеце як хочаце, хоць на галаве хадзеце, бо жыць можна ўсяк, але памерці мне, браток, дайце па-чалавечаму. Бо гэта ў жыцці здараецца толькі адзін раз. Дзевятнаццатага лютага учора нечакана трапіў на пажагнальную гарбатку. Арыентацкі паспрыяў, што такое пажагнальная гарбатка, я даведаўся пазней. Шчыра кажучы, ніякай гарбаты не было, быў разведзены спірытус і закусь. Але сэнс не ў гэтым, сэнс у самай існасці справы. А існасць была ў тым, што праводзілі адну надта слынную асобу на яшчэ неведамы пасад. Пацеха, чаго толькі я не наслухаўся. Выступалі блізу ўсе, і кажны хваліў слынную асобу. І чаго толькі не плялі, здавалася, што гэнная слынная асоба увабрала ў сваё, дарэчы сказаць, досыць сціплае тулава усе чалавечыя годнасці. Арыентацкі прамаўляў, што такіх людзей, як гэнная асоба, рэдка зямля носіць. Авечка Ахрэм, той жывы без слязьмі цадзіў у кілішак, не мог паўстрымацца ад развітальнага жалю. Шчыры выступаў аж на 3 разы, праўда, ягоныя прамовы не зусім былі шчырымі, бо ён хоць і хваліў, але разы 2 калупнуў такі гэтую асобу і досыць балюча. Тая ажна заёрзала. Калі не лічыць гэтага выпадку, ды яшчэ прамовы аднаго здаравеннага дзяцюка з чырвоным тварам, дык усё было надта прыстойна. Бы ўжо і я разагнаўся на прамову, але тут неяк усе загаварылі разам, не слухаючы адзін аднаго. Колькі я не бразгаў відэльцам па кілішку, голасу не атрымаў. Да хаты пайшлі разам з авечкам і арыентацкім. Авечка яшчэ не суняў свайго жалю і ўсё чмыхаў носам. Такая, казаў, страта, такая страта. Арыентацкі, наадварот, выглядаў надта вясёлым. Я казаў, хоць бы штодня ладзіў такія гарбаткі.
Але ж у такім разе, кажу, вы рызыкавалі б за які месяц развітацца з усімі слыннымі людзьмі гораду. А такой бяды, не былі б яны, былі б іншыя, хіба не ўсё роўна. Я, ведама, цалкам з ім згодны, што для мяне гэта не было б стратай, але ўголас пра такое не сказаў. Хто яго ведае, што за чалавек арыентацкі? 21 лютага. На суседняй вуліцы асяліўся пагарэлец. Пацярпеў ён, бядак, ад няшчаснага выпадку з вайсковай неасцярожнасці. Ледзь з душой выскачыў, а цяпер усунуўся ў голую хату з голай сям'ёй. Ну, як ты цяпер жыць будзеш? Спачуваюць суседзі. У цябе ж нават вяроўкі няма, каб на крук начапіць. А дармо, кажа, неяк пражыву, дыяген і гэтага не меў. Нараілі яму схадзіць да сабе дапамогі. Мы ж складаліся, дык вось табе і будзе. Пайшоў, адважылі там 3 кіло мукі і паўкіло солі. Ну, кажуць, папраўляйся, чалавеча, не сумуй. А чаго яму сумаваць, калі памагаюць? Моцны выжыве, а нямоцных жыццё кусае. Так казаў пра гэты выпадак Наязноў, але, здаецца, ён і сам не быў перакананы, што гэты выснаў можа хоць трохі задаволіць пагарэльца. 25 лютага Мар'ю Іванаўну прасачыў і з шоферам. Усё зразумела, зрада, ашуканства. Безадкладна ўжыць станоўкія захады. Гэта чорт ведае, што такое. Тут колькі радкоў зацёрта, лявон крывічанін. 28 лютага. Любоўная лодка разбілася аб быт, як пісаў той паэта. У мяне яна разбілася ў друзачкі, з Мар'яй Іванаўнай квіты. Перамовы ні да чаго не прывялі. Разыдземся, кажа Іван Іванович, добрымі сябрамі. Нічога, яшчэ табе пакажу добрых сяброў, будзеш памятаць. 2 сакавіка. Фэцкі ў выніку лічэння дайшоў да выснаву, што ў навуцы ўжо няма чаго рабіць, усё вынайдзена. І цяпер конча перакінуўся на практычную справу. Гандаль, кажа, асноўнае, што цяпер трэба чалавеку, бо гандаль – гэта рухавік усяе культуры. Ухапіўся і ён за гэты рухавік, але першыя ягоныя крокі былі не зусім моцнымі. Купіў на інкубатарнай станцыі 30 піскляў па рублю галаву і меркаваў прадаваць па 10 рублёў. Такім парадкам ад гэтага рухавіка мусіла атрымацца пэўная культурная астача. Але, як кажуць, рыба ў рацэ ды не ў руцэ. Пакуль ён валок у сетцы гэтых 30 піскляў з станцыі, 5 па дарозе ўдалося задушыць, рэшту пасадзіў на авёс. Піскляты адмовіліся ад аўсу. Ведама, які пісклячы розум, скуль ім ведаць, што паводле навукі ім належыць ужываць толькі гэтае зерне. Але Фэцкі конча пастанавіў прымусіць іх падпарадкавацца намаганням навукі і безадкладна дзюбаць авёс. Пачалося упорыстае змаганне. Піскляты вымагалі дробна пасечанага тугога яйка ды дробных крупак, але Фэцкі яйка і крупы еў сам, а піскляў засыпаў градам аўсу. У выніку 3-дзённага змагання, праводжанага з несціханай жорсткасцяй з абодвух бакоў, яшчэ 10 змагароў выбыла з варожага стану, а колькі атрымала цяжкія пашкоджанні. Толькі тады Фэцкі змогся і рэшту недабіткаў выкінуў на рынак. Але тут яго чакала канчальная аварыя. Піскляў не толькі ніхто не купляў, але нават і дарма не браў. І зноў навука падвяла. Усё было б добра, казаў пра гэтую аварыю Сымон, каб піскляты былі натуральныя, тыя дык і авёс бы жэрлі, а тут зробленыя электрыкай. З ім згадзіўся і Мікіта. Ды хіба электрыкай можна жывое зрабіць? Пісклё – гэта, браток, не чалавек, у яго арганізма кволая. Ды і чалавека, бадай, ці зробіш электрыкай. Скончыў ён у задуменні. 5 сакавіка. Трэба падаваць дэкларацыю аб прыбытку, ведама, каб падаткі плаціць. Дайце рады, якія ў мяне прыбыткі, калі я нічога не раблю. Але патэнту маю, знацца павінен быць і прыбытак. Раіўся з Рыгорам і Наязновым, Наязноў не даў ніякае парады. Гэта, кажа, не па маёй лініі. А спытайся, што па ягонай лініі, таксама не скажа. Вось табе і прафесар. Рыгор параіў проста. Накруці ім якую хочаш лічбіну, абы не зусім мізэрную, і падавай.
Хто цябе спраўджваць будзе? Давядзецца так і зрабіць, а Мікіта Гузак хоць і шыльду мае, але дэкларацыі падаваць не думае. Ніякага прадпрыемства ў мяне, кажа, нямашака. А калі і сталярка, дык я з гэтага саматугам хлеб зарабляю і лішніх прыбыткаў у кішэню не кладу, бо мне лячыцца трэба. Хто тут сушэйшым з вады выйдзе, не ведаю. 8 сакавіка мірылі Апанаса Дзюрку і Мікіту Гусака, звялі гэта мы іх у рыгора і кажам: ну і што гэта, хлопцы, вы ж тым часам швагры? Трэба жыць дружна, як суродзічы, а вы вунь што, за чубы. Дзюрка здаўся хутка. Я, кажа, што ж, я гэта ўсё разумею і гатовы ад свайго боку. Цяжэй было з Мікітам, той ніяк не хацеў пагадзіцца на тое, што ён вінаваты. Я чалавек спакойны, кажа, курчанё не пакрыўджу, а тым больш такую свінню. І гэтым ледзь не сапсуў усёй справы, бо Апанас пасля такой піхулкі таксама стаў дуба. Добра рыгор скемеў нацадзіць ім па шклянцы. Тыя палыпалі вачыма і выпілі, зрабілася лягчэй. Згоду конча замацавалі яшчэ 3 пляшкамі, а калі швагры пасунуліся ў абдымку да хаты, дык на галаве Мікіты ражном стырчэў Апанасаў капялюш, гэты галоўны стрыжань нязгоды, а да дзюркавай галавы прыліпла Мікітава кепка. Знацца, згода была поўная. 9 сакавіка сяння малоў рыс на муку, жонка паслала. Пілавала мяне ўжо даўно. Што гэта каша ды каша, змялі рыс на муку, дык каржоў з пяком. Прыходжу ў млын, а там людзей як на рынку. Хто пуд, хто 5 меле, а хто і 10 пудоў пытлюе. Ведама, як каму Бог спасобіў. Прыглядаюся я гэта да ўсіх скрозь ржаны пыл, аж наглянуў, божухна. Пачаканцаў Юрка сядзіць ля латка і рот разявіў. А Пачаканцава я ведаю добра, бо мы з ім колісь на савецкай хаўтурцы рублі касілі. А даражэнькі, кажу, што ж ты тут робіш і чаго рот разявіў? Жыўлюся, кажа. А каб ты спух, кажу, якое ж гэта жыўленне, калі тут адзін пыл? А вось жа ў гэтым і сэнс. Мне адзін прафесар параіў, калі падыхаць, казаў, 8 гадзінаў гэтым ржаным пылам, дык не менш за 200 грамаў хлеба хлынеш. Бо, кажа, у Баварыі быў адзін млынар, важыў 4 пуды, падымаў 80 пудоў. Вось што значыць гэты пыл. Ну і што ж? А вось нічога, глытаю. А працуеш дзе? Дзівак, якая ж праца, калі я тут 8 гадзін сяджу і глытаю свае 200 грамаў без усялякае працы? Зразумей, дзе выйгранка. Не, на працу яшчэ пачакаю. Я, ведама, зразумеў, дзе выйгранка, але на гэтую працу не пайшоў бы. 10 сакавіка жыхары з цэнтру чагосьці сігаюць па ваколіцы. Да рыгора прыйшла сваячніца да наязнога швагерка. Да іншых таксама, іх там, здаецца, паветрам трохі напалохалі. А Сымон з іх жартуе. Дарэмныя турботы, кажа, жыві там, куды цаляць хочуць, будзеш цэлы. Бо паветра яно таксама рух мае, зганяе. А ў нашай ваколіцы палахлівых няма, толькі разак напалохаўся, як пачуў трывогу, бо ў гэты час якраз скончыў брагу калбаціць. Пасля казаў, што ўсё іншае глупства, але на выпадак чаго брагі шкада было б. 11 сакавіка у кажнага свой закон. Юрэц Бладук трохі павучыў сваю жонку. Каб сказаць моцна, дык не, так, злёгку, а бабе чамусь не спадабалася. Выбегла на вуліцу і ў лямант, забіў, крычыць, пакалечыў, гвалт. Як на тое ліха вайскоўцы ехалі, натуральна пацікавіліся, аб чым лямант. А ў выніку павучылі Бладука па свайму закону. З'ездзілі яму 3 аплявухі, ды яшчэ і ў паліцыю патрабавалі. Не бі, кажуць бабу, ды шануй, баба ўжо і не радая, а мужчыны смяюцца. Завошта ён цябе гладзіў, Бладучыха? Каб жа было за што, а то за глупства, заспеў ён нас з Байцовым у гарызантальным палажэнні. Ну я звярэў? Дзіва, што азвярэў. Але гэта толькі на жарт было, апраўдвалася Бладучыха. Мы так жартавалі. Добры жарт, рагатаў Сымон.
Ад такога жарту бывае, што бацька потым свайго дзіцяці не пазнае. Толькі жонкі спачувалі. А якое ж каханне ў іх было, любачкі, проста да ваеннай якасці, а ён гад біцца. Але хутка Юрэц вярнуўся без аварыі, і ўсе супакоіліся. Назаўтра Бладук пайшоў прочкі, але хутка вярнуўся, бо ўсё ж, як той казаў, жонка не балалайка, пайграўшы, на стенку не павесіш. 12 сакавіка хадзілі з Сымонам у тэатр слухаць пра новы зямельны закон. Хвалю такія парадкі, цешыўся Сымон. Свая зямля — гэта ўсё. Шчэ мой дзед казаў, лепш свае 3 аршыны, чымся чужая валока. І гэта святая праўда, калі мой швагра жыў на сваіх 3 дзесяцінах, дык не тое, што хлеба на 5 душ хапала, а і скварка не выводзілася, а як загналі дабравольна ў калгас, дык ажна злагойшчына ў Менск дыбаў па кілю хлеба. Зямлі ў калгасе было па 3 дзесяціны на душу. Хлеб жа, што калгаснікі рабілі, улада забірала па рублі, а ім прадавала па рублю за кілю. А мне гэты закон абы што, бо зямлю рабіць мне не да твару, а хлеба на мой век хопіць. 14 сакавіка. Што на свеце дзеецца чысты смех. Настаўнік дзівак разжаніўся з жонкаю, а жылі разам 45 год. Ці то надвор'е на іх паўплывала, ці вайна, невядома, толькі старыя не захацелі жыць супольна. Падзялілі свой пакой папалам, перацягнулі ў куты кажны свае рэчы, а пасля ўзяліся агульнае дабро дзяліць. Праўда, дабра гэтага ў іх небагата, усяго 1 бочка агуркоў. Як яны перахаваліся ў старых, невядома, але гэты скарб старыя, як людзі старой загартоўкі, мусілі падзяліць сумесна. Толькі нешта не выйшла ў іх сумленна, пасварыліся ў час дзяльбы. Ці то старая хацела старога на агурочках аб'ехаць, ці можа і стары перасморгнуў агурком, пра гэта не хваліліся. Паклікалі на дапамогу суседзяў, людзей прыйшло шмат. Ведама, кажнаму хочацца на такую рэч паглядзець. Ну, стаўпіліся суседзі і раяцца, як такую справу найлепей абстругаць. Адны раілі распілаваць бочку на пал, але іншыя запярэчылі, бо гуркі папілуеш, ды і рассол выльецца. Хацелі раскласці гуркі па штуках, табе, бабка, табе, дзедка, але зноў бяда, другое судзіны ў старых няма. Нарэшце наважылі на месцы агледзець справу і там памеркаваць. Рушылі да бочкі з гуркамі, адчынілі яе, дзівяцца, ну і гуркі. Узяў адзін сусед агурок на зуб, хрумшчыць, другі таксама паспытаў: добра? Трэці таксама, старыя толькі вачыма лыпаюць, і пайшла спроба, як іхныя гуркі хрумшчаць. Эх, кажа нарэшце адзін знаўца па агуркох, грэх такую закусю сухамятку хрумстаць, смяротны грэх. І неўзабаве джгануў за дзверы. Праз колькі часінаў вярнуўся з паўлітрам, якое тут жа і размеркавалі. Вядома, не абмінулі і старых. Пасля сігануў другі сусед, трэці, і пачалося. Як скончылася гэтая спроба, старыя не памяталі, але калі назаўтра зірнулі ў бочку, дык дзяліць ужо не было чаго. Толькі на дне нейкім цудам захавалася колькі шаптуноў. Вось табе і параілі суседзі, і сядзяць цяпер старыя ў розных кутках ды пазіраюць ваўкамі адзін на аднаго. Ну, ці не грэх, а хто ў гэтым вінаваты, хіба ж не старыя? 18 сакавіка. У Фэцкага зноў няўдача, быў апёкся на пісклях, а цяпер на трыбухох скруціла. Купіў ён іх ля бойні аж на мяшок, прывалок да хаты і пачаў вылічваць, колькі на іх заробіць. Але пакуль ён калькуляваў ды вылічваў найвышэйшы прыбытак, трыбухі не марудзілі, узялі ды і сквасіліся. Дух ад іх пайшоў па ўсёй кватэры такі цяжкі, што не толькі на рынак, але і на сметнік выкінуць небяспечна. Мусіў збыць за бясцэнак, каб не зусім страціцца, завалок гэты злаякасны прадукт адбіткоўскаму на мыла, па марцы ад трыбуха. Але ашукаўся і адбіткоўскі, варыў ён гэтую квашаніну паўдня, але не ўважаючы на ўжытую ім розную хэмію, мыла з трыбухоў не выйшла, а толькі адна пена.
Цяпер прафесар ды інжынер, як кажуць, на нажах, бо паміж іхным старым сяброўствам грозным сценем сталі квашаныя трыбухі. Так бывае дробная рэч псуе вялікія дачыненні вялікіх людзей. 19 сакавіка. Сяння на зборцы ў Рыгора быў вялікі палітычны дыспут. Справа ішла пра ўладу, чаму яна і навошта. На пачатку населі ўсе на прафесара Наязнова. Вось вы, кажам прафесару, акуляры носіце, можна сказаць, зубы з'елі на розных пытаннях, дык скажэце нам на ласку, што такое ўлада. І чаму яна, дадаў Мікіта Гузак, не такая, як хачу я, а наадварот. Наязноў нешта пачаў мармытаць, але такое невыразнае, што Сымон яго перапыніў. Не ведаеце, шаноўны, скідайце акуляры. Гэтае каведнае пытанне ўзяўся развязаць Мікіта Гузак. Я скажу, чаму такое дзеецца на свеце. Вось скажам так, адзін чалавек хоча туды, а другі хоча сюды. А каб людзі былі ні туды, ні сюды, дык усё было б добра, і нічога гэтага не было б. Правільна, падтрымаў яго Сымон. Людзі ёсць розныя, адны далікатныя, другія працавітыя, а паміж імі ідзе несупыннае змаганне. І вось, знацца, якія людзі перасіляць, такая і ўлада будзе. Быў у мяне за саветамі знаёмы, чалавек так сабе, недалуга. Меў ён невялічкую пасаду, быў ціхі, сарамлівы і заўжды выглядаў такім прыбітым, нібы ў яго за каўняром паліцыянт сядзеў. Так, але аднойчы фракцыя ягонага начальніка перамагае, бярэ, знацца, верх, і той трапляе ў вялікія чыны. Натуральна, і гэты недалуга за хвастом чына таксама прыціснуўся да ўлады. І што вы скажаце, чалавек раптам змяніўся, не той, а зусім новы, ну проста арол. Толькі адно і не змянілася, як быў гультай, так ім і застаўся. Дык вось што такое ўлада. Такі нечаканы вывад нас усіх вельмі здзівіў, але як мы ведалі, што Сымон філёзаф, дык і не спрачаліся. А што ж такое ўрэшце ўлада, так і не даведаліся. Дыспут наш, як урэзюмаваў апанас Дзюрка, быў грунтаваны на пяску, а таму і выніку не даў. Можа так, а можа і не. 21 сакавіка. Ловяць безаўсвайсных, пахапілі на рынку Гузачыху і Загражэмбіцкую, тыя ледзь выцерабіліся. Трапіў паліцыйныя абыймы і разак Яська з самагонам залавілі. Але хоць ён і на мокрай справе паслізнуўся, а падняўся сухім, бо Яська добра ведае, што ў такіх выпадках рабіць. Я казаў, усё роўна сваё наганю. Пасля гэтага ўвесь наш мурашнік заварушыўся і пачаў перакоўвацца. Мусіў я перагледзець свае грамадскія пагляды і падаўся здабываць аўсвайс. Зразумела, можна было бы так жыць, бо матэрыяльная база яшчэ ёсць, але палітычныя крыгавіды штораз завужаюцца. Пасля нядоўгіх меркаванняў падаўся да ўправы, бо як не кажыце, а ўсё ж праўда, што толькі на дзяржаўнай пасадзе пазнаеш ісціну. 22 сакавіка неспадзявана сустрэў Мар'ю Іванаўну. Трапіў у адну вясёлую кампанію, аж нагляджу, і яна там. Я і вокам не міргнуў, што мы знаёмыя, яна таксама трымалася тактоўна. Але як пасля ўсяго пачалі гуляць у флірт кветак, я такі разы 3 добра клупнуў яе. А з гэтай гульнёй выйшла чыстая камедыя. Флірт быў стары яшчэ мікалаеўскі. Зразумела, што ў гэтым дарэжымным флірце было толькі пракволае і палкае каханне. А такія простыя рэчы, як сахарына, панчохі, баханка, закусон ды іншыя, не былі прадугледжаныя. Натуральна, мы пачалі выпраўляць недагляд мінулага і мусілі дапісваць. Ну і панапісвалі на тэму дню. Гіяцынт, ці ёсць у вас скураныя падэшвы? Фіялка, а фігу вы не хочаце? Скураныя, шаруйце гумай. Нарцыс, колькі вы просіце за свае кумпякі? Лілея, свінявы і больш нічога. Такім парадкам мы скрэмзалі ўвесь гэны кветкавы флірт, і ён атрымаў зусім сучасную афарбоўку. Але пасля гульні гаспадыня агледзелася, што ўсе карткі пакрэмзаныя, і ўзняла вэрхал.
Антылегенты, крычыць, у шляхетную гульню гуляюць, а карткі звэцгалі як свінні. Ледзь мы яе супакоілі складчынай, але ўсё ж выйшаў канфуз. 23 сакавіка Загржэмбіцкі вярнуўся з экспедыцыі ў западную. Ён такі нездарма хваліўся, што не любіць займацца драбніцай, прывёз з сабою вялікі абоз ёміны. Калі ўсё гэта ўдала рэалізуе, дык адразу выскачыць у першыя рады менскіх фінансавых колаў. А пра западную апавядае цуды. Як там людзі жывуць, як п'юць і гуляюць, проста дзіву дацца. Адно дрэнна, што там усе лютыя нацыяналістыя. Нават і гарэлку і тую п'юць не як усе людзі шклянкамі, а па-свойму па-нацыяналістычнаму. Выставіць, кажа, на стол 3 чаркі, адну белай, другую чырвонай, а трэцюю зноў белай. Ды хвошчаўся запар, а пасля выгуквае «Хай жыве!». А іншыя, мабыць, ужо зусім шавіністыя, дык тыя выстаўляюць аж па 9 чарак. 3 белай, 3 чырвонай, зноў 3 белай. І «Хай жыве» выгукваюць ужо 3 разы. Гэта ўсіх нашых вельмі здзівіла, толькі Яську Разаку такі звычай надта спадабаўся. Каб мне туды, крый Божа, дарвацца, мроіў ён, дык «Хай жыве» я там крычаў бы хоць 20 разоў, пакуль бы не залажыла. Кажнаму сваё, а мне такая палітыка не падабаецца. 24 сакавіка набліжаецца, як казаў Апанас, першы вольны вялікдзень на першай вольнай зямлі. Усе з уздымам калботяць самагон. У гэтай справе і я не захацеў астацца атэістам і закалбаціў 30 фунтаў аржанухі. 25 сакавіка бачыў нейкі дзіўны сон. Снілася мне, што нібы іду па галоўнай вуліцы і назіраю звыклы малюнак. Машыны, салдаты, грузавікі снуюць узад і ўперад, збянтэжаныя цывільныя па баках туляцца. Грукат, галас, безупынныя гудкі машынаў, адным словам, вайна. Раптам сталася ціха, да таго ціха, што ажна страшна зрабілася. Стаў я і дзіўлюся, што такое. Нібы тое самае, а тым часам зусім іншае. Вось прафесор Фэцкі, той, што вылічаў канец вайны, ідзе, нібы і ранейшы, але ўжо зашпілены на ўсе гузікі і з партфелем пад пахай. Ветліва вітаецца. Вось інжынер Адбіткоўскі, які мыла спадла ўварыць, на аўтамабілі праімчаў. Гузачыха з кашолкай у руках прашкандыбала, а вось і Сымон на сваім кані едзе, пад'ехаў да мяне і спыніўся. «Ты чаго, крычыць, рот разявіў? Зачыняй хутчэй, а то і з табою будзе тое, што з адным халімончыкам было. Той таксама, вось як і ты, з канём сустрэўся, а пасля 3 месяцы з абвязаным рылам хадзіў і ўсім жаліўся. Ішоў, кажа, ціха па вуліцы, а нейкая разіня ехала і проста мне аглаблінай у рот. Вось як бывае, ну, дык што чуваць? Ды вось стаю ды дзіўлюся, што робіцца. Ды чаго тут дзівіцца? Нічога новага няма. Усё як было, так і я». І Сымон крануў каня, паехаў. Няўжо ж ніхто нічога не заўважае? Цуд. Іду далей па пагарэлай вуліцы, а тут ужо новыя хаты, як грыбы павырасталі, нібы ў казцы якой, або не раўнуючы, як у справаздачы ўраду. Крамы скрозь паадчыняныя, а ў крамах дабра ўсякага гарамі навалена. Вось ідуць салдаты, песні пра вайну спяваюць, а кулямёты і бомбы па вуліцы раскідаюць. І нікога гэта не палохае, а наадварот цешыць, бо дзеці падбіраюць бомбы і як у мячыкі з імі гуляюць. Дзіва! Падышоў да плошчы былой свабоды, а тут радыёвяшчальнікі на ўсе лады грымяць. Вайна скончана, арміі ўсіх народаў распушчаныя, усе кардоны знятыя, а заслоны паднятыя. Мір і супакой, ура! Няхай жыве супакой! У гэты час з-за рогу танкавай вуліцы на плошчу ракой наплылі грамады людзей, якія павольна спыніліся ля помніка невядомага героя. Наперадзе падраўнялася аркестра барабаншчыкаў, а за ёй мора сцягоў і натоўп.
Вось на помнік ускочыў нейкі жвавы чалавечак і пачаў крычаць: «Вызваленыя свабодныя людзі! Вайна скончаная, на ўсім свеце запанавала ціша і сугучнасць. Няма ніякіх спрэчак паміж народамі. Спалучаны ўрад вялікіх нацыяў абвесціў для кожнай нацыі поўную не. Што абвесціў спалучаны ўрад дачуць не ўдалося, бо раптам як разане барабанная аркестра, як загрукочуць гарматы, як загудуць самалёты, ажна, здаецца, зямля здрыганулася. Тут я падхапіўся ад сну, але грукат не спыняўся. Я саскочыў з ложка і рынуўся да дзвярэй, бо ў мае дзверы барабанілі так, што ажна ўся хата хадыром хадзіла. Калі адчыніў дзверы, даведаўся, што прыйшла нямецкая жандармерыя правяраць жыхароў і аўсвайсы. За тое, што я замарудзіў, адчыняючы дзверы, мне жандар на пачатку паказаў пісталет, а пасля адмерыў нядрэнную плюху. На гэтым скончыўся мой дзіўны сон, бо толькі пасля жандармаўскай навукі я прыйшоў да цяму і зразумеў, што ўжо не сон, а рэчаіснасць. Суседзі з поводу майго сну кажуць, што хоць ён скончыўся і не зусім удала, але гэты сон вяшчун, і ён прадракае канец вайны. Адзін Сымон не падзяляе агульныя думкі. Ён кажа, што сны трэба разумець якраз наадварот. Калі ты сніў, кажа, што гэтая вайна скончылася ў такі нечаканы спосаб, то тут, браток, рыхтуйся да новай вайны. Так гэты сон трэба разумець. Верыць Сымону ніхто не хоча. 26 сакавіка. Учора ў беларусаў было свята, спраўлялі гадавіну сваёй колішняй незалежнасці. З гэтае прычыны наладзілі ў тэатры вялікі сход і пачалі гаварыць. Гаварылі шмат пра тое, як колісь змагаліся, як былі незалежныя, як усё ў іх было і што цяпер таксама. Мне ўвесь час свярбела выступіць і спытацца, чаму цяпер нічога няма і хто канкрэтна вінавайца гэтага. Але выступіць пабаяўся і добра зрабіў, бо калі пасля сходу загаварыў пра гэта з Янкам шчырым, дык той мяне ледзь не залічыў у ворагі. Вы, кажа, не разумееце гэтага, бо вы яшчэ не наш. Вам яшчэ, кажа, адзінае недзялімае адрыгаецца, а як вашае нутро зусім ачысціцца ад гэтае дрэні, тады ў вас і ў галаве прасвятлее. Што я меў на гэта адказаць? Зразумела, нічога, а тут яшчэ і ахрэм-авечка падцягнуў. Мы, кажа, змагаліся, змагаемся і заўсёды будзем змагацца, аж пакуль нам не дадуць. А калі ўжо дадуць, што трэба, тады і змагацца кінем. Мы упартыя. Дзіўны чалавек гэты ахрэм, усё яшчэ спадзяецца, што дадуць. А тым часам вось і сяння не далі. Хацелі яны ў адзнаку свайго свята наладзіць дэманстрацыю, гэта значыць паказаць свае сілы. А немцы ім і не дазволілі, вось табе і незалежнасць. Увечары пасля сходу ладзілі гарбатку, куды я, на жаль, не трапіў. А шкада, бо сяння арыентацкі хваліўся, што гарбатка прайшла надзвычай удала. Нікога не вынеслі і нават не вывелі, а тым часам усім хапіла. Гутарылі таксама шмат, але куды весялей, чымся на акадэміі. На пачатку ўсе адзін аднаго хвалілі, а пасля, калі выпілі па трэцяй чарцы, пачалі сварыцца. І таго не зрабілі, і гэтага не дарабілі, і той вінаваты, і гэты не дагледзеў, і наогул ніхто нічога не робіць. А як падлілі яшчэ, стала зусім весела, бо загаманілі ўсе разам. Мікіта Гузак, які слухаў нашую размову, сказаў, што гэта з'ява зусім натуральная. Кажная вільгаць, казаў ён, язык размывае, і ён тады ходзе вальней. Мне доктар, калі я заікаўся, таксама кроплі раіў. І я тады гэтых кропляў выпіваў па 6 шклянак на дзень. І памагло, бо цяпер ужо заікацца пачынаю толькі пасля 8-й шклянкі. 27 сакавіка. На нашай вуліцы асяліўся новы чалавек, у якім Сымон апазнаў таго вучонага, што калісь майстраваў нейкае цудоўнае кола самакрутку, а пасля раптоўна знік. Завуць яго Камель, а прыехаў ён з занятых усходніх земляў. 28 сакавіка. Сымон збіраецца на вёску зямлю дзяліць. Мне казаў таксама, як і іншым, чужой зямлі не трэба ані пядзі,
А калі ўжо сваю, нашую дзяліць, дык тут, даруйце, і я маю поўныя правы хоць на чацвярціну. Мабыць, самалётаў напалохаўся, бо сяння ўначы бальшавікі на літоўскія казармы наляцелі і шмат каго напалохалі. Праўда, шкоду зрабілі невялікую, разбілі прыбіральню ў суседняга гаспадара. Але за другім разам, калі пашанцуе, могуць і галаву пашчапаць. А Сымон хоць і кажа, што галоўнае ў чалавека жывот, але галаву таксама беражэ. 29 сакавіка знік мімікрыйскі. Адны кажуць, што пайшоў на працу і не вярнуўся, а другія сцвярджаюць, што нагул нікуды не хадзіў, а з хаты знік. Як там было, невядома, а толькі ўсё ягонае майно немцы вывезлі, а ў кватэру пасадзілі сваіх. Шмат каму такая рэч не спадабалася. 30 сакавіка зноў быў у мастакоў ды пісьменнікаў. Гэтым разам дэманстрацыя собскіх мастацкіх вырабаў была слабая, але затое дыскусія разгарнулася лютая. У адным кутку прыціснулі да сцяны нейкага паджылага плячыстага аўтара і вымагалі ад яго адказу, чаму ўсе ягоныя героі ў канцы вешаюцца. Той бараніўся як мог. Гэта казаў не я вінаваты, так псіхалагічны канец вымагае. Дык хіба ў цябе канец заўжды на вяроўцы падвешаны, насядалі на яго. Чым ты працуеш? Плячысты толькі адно і цвердзіў. Інакш не магу, псіхалогія такая. А хтось ззаду падліваў атруты ў гэты дыспут. Ён то бараніў псіхалогію, то крычаў, што аўтара самога трэба павесіць за ягоны псіхалагічны канец. У другім кутку два маладзякі спрачаліся аб тым, хто з іх больш спісвае. «У цябе няма гістарычнага падыходу», крычэў вышэйшы, «і ты не можаш напісаць на гістарычную тэму». «Не магу», згаджаўся ніжэйшы, «бо ў мяне ўсе падручнікі з гісторыі пагарэлі». «Ці не ў мой гэта гарод каменьчык?» «Не, гэта каменьчык не ў ваш гарод, але ў мяне кніжкі пагарэлі, а не ў вас». Я ўжо хацеў быў паспачуваць ніжэйшаму, якога стыхійнае няшчасце ссадзіла з гістарычнага сядла, высушыўшы ўсе ягоныя крыніцы, так што цяпер няма адкуль зачэрпнуць літаратурныя вадзіцы. Але тым часам падскочыў арыентацкі, торкнуў мне пальцам у жывот і паказаў: «А вунь і ваш сваяк». Гляджу я, моцны дзяцюк з вусікамі, незнаёмы. Штось не пазнаю, ён таксама і апавяданні піша і падноскамі гандлюе. Але ж выбачайце, я гэтым не займаюся, Але арыентацкі не даў мне часу выказаць сваё абурэнне і паімчаўся да іншай групы. На сярэдзіне пакою грымеў паэта Цымбальскі і ўсё намагаўся прачытаць свае новыя вершы, але яго ніхто не слухаў. Толькі нейкі пасалавелы музыка дзюбаў носам у ягонае плячо, відаць, нешта хацеў сказаць, ды не мог. Да мяне падышоў нейкі маладзяк у вышыванай кашулі і з даўгім валоссем. «Вы хто, прадстаўнік адмасаў?» пытаецца. «Але ж, кажу, адмасаў». «Ну, як маса ўспрыняла мой апошні верш?» «Але ж даруйце, з кім маю гонар?» «Олег Верабей, паэта чыстай ліры». «А прозай не спрабавалі? Я прозу больш». «Прозай?» перапыніў мяне Верабей. «Не, не спрабаваў, бо не хачу. А каб захацеў, дык ого, я так бы прозай чухвосціў, нібы Дзюма айцец». «Так, кажу, усё гэта вельмі прыемна, але, на жаль, не меў гонару чуць вас». «Што? Не чулі Олега Вераб'я?» «Што вы гэтым хочаце сказаць, шаноўны? Можа, вы хочаце намякнуць, што мяне масы не вызнаюць? Дык я вам зараз давяду». І страсянуўшы даўгім валоссем, ён сціснуў кулакі і пасунуўся да мяне бліжэй. Трэба праўду сказаць, я спалохаўся, а што дзіўнага, думаю сабе, можа так давесці, што пасля і собская жонка не пазнае. «Даруйце, кажу, я маса, але, выбачайце, не зусім маса. Я... «Стаўце кропку над «і», загрымеў паэт яшчэ больш узрушана. Я? Чым бы скончылася гэтая размова, не ведаю, але на шчасце падскочыў арыентацкі. Ён неяк так спрытна скіраваў гутарку на апошні верш Вераб'я пад назовам «Пляту лапці» і выказаў такое захапленне ад масаў, што Верабей трохі супакоіўся.
Калі адышоў ад нас, арыентацкі мяне перасцярог. З гэтым будь асцярожны, бо калі не патрапіш у ягоны тон, то можа браце і ліхтара паставіць. Ён такі. Пасля гэтае размовы я неўзаметку слізгануў за дзверы і ўцёк да хаты. Цікава пабыць у культурнай кампаніі, але часам бывае і небяспечна. 31 сакавіка па нашай парафіі пайшлі чуткі, што новы наш асяленец Камель нешта круціць. Суседка ягоная Азарэйха казала, што нейкую парпяту моблю выдумляе, якая сама будзе круціцца. Гузачыха бажылася, што на свае вочы бачыла, як Камель круціў нейкае кола. Затоілася, я кажа, пад сцяной ягонага свінушніка і пазірай у шчэлку, што ён будзе рабіць. А ён скінуў спінжак, закасаў рукавы і пачаў круціць нейкае кола. Крутней пусціць, а пасля пачаў гаварыць да кола. Я табе кажу, што само закруцішся, мяне ажно ў пот кінула. Ну што, думаю, як само закруціцца, што рабіць, ці ўцякаць, ці крычаць гвалт. І страшна, і цікава, але перасіліла сябе і стаю. А ён спацеў, як хорт, а ўсё пакручвае. Закруцішся, кажа, няпраўда. Але ведама, калясо дурное, само не круціцца, паківаецца трохі ды і стане. Тут ён як закрычыць: «Круціся, такую ты гэткую, загадваю!» Тут я ўжо не вытрывала, спудзілася ды ўцякла. Відаць, баба трохі збрахала, але ў каждым разе Камлёва таямніца зацікавіла ўсіх, і ягоны хляўчук цяпер сочаць усе людзі. 1 красавіка. Цікавая рэч, што сяння ніхто не ашукваў. Навошта ашукваць, казаў з гэтае прычыны Сымон. Калі сяння дзяржавы толькі на ашуканстве і трымаюцца, гэтым сяння нікога не здзівіш. Не пашанцавала толькі апанасу Дзюрцы, ён ашукаўся і досыць моцна. Яшчэ зранку прыйшоў да апанаса Яська Разак і паклікаў у кнайпу. «Сяння, кажа, ты не маеш адмовіцца, бо сяння ў мяне вялікая сямейная ўрачыстасць». Натуральна, Дзюрка пайшоў, бо хто адмовіцца ад дармаўшчыны, прыйшлі ў піўніцу, Разак і кажа: «Ну, браток, замаўляй усё, што хочаш, усё дадуць». Дзюрка і пачаў замаўляць і маскоўскай, і закусь розную, нават па кавалку пражанага парасяці замовіў. Падсілкаваліся добра, на заканчэнне ўвесь гэты ёменна-пітны асартымент яшчэ і піўком падгладзілі. Цудоўна! «Ну, плаці ды хадзем», кажа нарэшце Яська Разак. «Мне пара». І ён устаў ад стала, Дзюрка аслупянеў. «Як гэта плаці? Ты ж запрашаў». «Правільна, запрашаў я», кажа Яська. «А замаўляў ты? Гэта я цябе ашукаў, сёння ж 1 красавіка». І мусіў апанас выкласці на стол 980 рублёў. Хацеў ён за такі жарт Яську бутэлькай пагладзіць, але Разака не ашукаеш, ён быў ужо за дзвярыма. 3 красавіка. Надыходзіць свята, усе горача ўзяліся за падрыхтоўку. Юрэц пайшоў на сяло старацца самагону, Рыгор выменяў задок цяляціны на паўпуда солі. Мікіта Гузак і апанас Дзюрка ўвесь час перабываюць на рынку, але гешэфт ідзе слабы, бо пераважае гамбургскі тавар, а ёміны бракуе. Горш за ўсё з яйкамі, 170 рублёў за дзясятак, а ў паёк далі да свята толькі па адным яйку. Гэты факт асабліва абурыў апанаса. «Ну што, я, кажа, буду рабіць з адным яйкам, у мяне ж сям'я». Прафесор Фэцкі на гэтую справу заглядаецца з іншага боку. «Адным больш, адным менш, справа невялікая», кажа. «Але вы, шаноўны, звярніце ўвагу на лік. Адно. Чаму адно? Што гэта значыць, ці не сімвал які? А калі сімвал, дык што ён сімвалізуе? Вось куды трэба ўглядацца, у корань глядзець».